Так. Починаємо. Привітання, хлопчики і дівчатки. Зараз порозкидываю посилку. Так, куди Discord? Так. Починаємо стрим. Так. Куди? X jeszcze. X есть, Discord есть, Telegram есть. Посылку пораскидывал. Так, вебку включаем. Ось усім вітаночки. Усім, хто уже поспел долучиться и хто глядзіць у записи. Напишите, наколькі добра мяне чуваць, наколькі добра мяне бачна, ці няма фрызоў, ці у прынцыпе добры сігнал, няма ніякіх памехаў. Я стрым, здаецца, бачу добра. Пишите, як ваши справы, что хотели б сёння абмеркаваць, потому что план у нас сёння на трансляцию наступная. Мы будем глядзець відэа. Вами замоўленыя. У нас актуальная чарга, по-моему, другая. И там два видоса ляжаць. Один мы не доглядзелі яшчэ з папярэдняга разу про беларуса на СВО, які 5 тонн мяса спиздзіў, блядь, са свайго скатабойніцкага вытворніцтва, фабрыкі, ці як гэта назваць. Але яму было мала, і ён вырашыў паехаць на фронт. Значыцца, потым у нас яшчэ нейкі відос ёсць по другой, ну і па першай, там, блядь, дохуя відосаў. Адзін з відосаў, дарэчы, па першай, гэта відос Рашкова, і ён там нават не цалкам па першай замоўлены, то бок калі хтось хоча паглядзець інтэлектуальны контент пра праваслаўе ў гульнях, то можете гэты відос падымаць вышэй у чэргах. На яго там задонілі 12 злотых, гэта хуй да ніхуя, там можна яшчэ кідаць. Там каб цалкам замовіць відэа і адразу яго глянуць, спатрэбіцца каля яшчэ 10 еўра дакінуць. Прыкладна. Карацей, там можете паглядзець. Дарэчы, нагадваю, што ўсе спасылкі ў апісанні на усялякую шнягу, на спіс відэа, на правілы, у тым ліку замоваў відэа, на ўсе соцсеткі. Значыць, потихонечку будем пачынаць. Што вам распавесці такога-то перад пачаткам стрыму цікавага, каб разагрэцца, пакуль людзі збіраюцца. У прынцыпе, не ведаю, вось з апошніх падзеяў, калі абмяркоўваць, забаўная, канешне, сітуацыя прыключылася з гэтай Харысавай, так званай дарадчыцай офісу Ціханаўскай, якая, як апынулася, была звольненая з офісу Ціханаўскай 2 тыдні таму. Вось па заветах таких цудоўных арганізацыяў, як, напрыклад, ЛДПР, памятаеце, калі Хаванскага затрымалі ў Расіі,
ЛДПР пачала пісаць, што ён наогул ніколі не быў, блядь, дапаможнікам дэпутата і ўвогуле выйшаў з партыі пару тыдняў таму. Гэта, канечне, заўсёды забаўна, і мяне, в прынцыпе, здзіўляе, што да гэтай пары людзі думаюць, што хтосьці паставіцца да такіх паведамленняў іначай, як вось да проста адгаворкі, як да прыколу. То бок людзі глядзяць на такога роду камунікаты і думаюць, блядь, ну нас рэальна за поўных ідыётаў успрымаюць. Мы, канешне, беларусы, але не настолькі. І кожны раз проста як удар па ебалу насамрэч ад шаноўных папазіцыяністаў. Я сам-то асабліва не паглыбляўся ў тэму, то бок сюжэт такі, што нейкая валантэрка, якая працавала на Охвіс, перадавала інфармацыю пра людзей, з якімі кантактавала ў гэтым серадовішчы каля палітычным, як яна думала у СБУ, а потым апынулася, што гэтыя цудоўныя людзі, якія прапанавалі ёй працу па зліве інфы праз Тэлеграм, яны, блядь, апынуліся КДБшнікамі. І гэта насамрэч, блядь, анекдатычная сітуацыя. Гэта вельмі красамоўна, што вось хто глядзеў інтэрв'ю зноў ж такі з Дугінам у Сабчак, той памятае ягоную тэлегу аб тым, што яму прыходзіцца выказваць усялякага роду спорныя меркаванні для таго, каб яго, у прынцыпе, людзі пачулі і цытавалі. І вось прыкладна так жа я ўспрымаю, напрыклад, тэйкі Зянона Пазняка пра агентуру. То бок, калі б Зянон Пазняк усіх навокал не называў агентурай, то ніхто пра гэта ніколі не напісаў, і гэта не зрабілася б такім інфармацыйнай адзінкай, мемам, які б сам сябе распаўсюджваў. І той факт, што ў беларускай прасторы ў прынцыпе ёсць будзе-які дыскурс пра тое, што існуе такая хуйня, асноўная пагроза для беларусаў, што ўнутры краіны, што за мяжой. Гэта КДБ, яно ж ФСБ, яно ж НКУС, яно ж, блядь, ЧК. Просто там прамая спадчыннасць паміж гэтымі арганізацыямі і прамое братэрства, скажам, паміж беларускім КДБ і расійскім ФСБ. Прывітанне ўсім у чаце. Ніколі такога не было. Так, вось, што самае забаўнае, гэта працягвае паўтарацца раз за разам просто. Што чорная кніга Беларусі, што, блядь, Матолька, што іншыя хуесосы. І пасля кожнага з гэтых выпадкаў усё роўна апыняецца, што дзед звар'яцеў, нічога не разумее, і насамрэч гэта ўсё адзінкавыя выпадкі, а агулам-то ўсё зусім не так выглядае. Агентуры меншасць, і мы проста, вось, уздымаючы гэтыя кейсы, абмяркоўваючы іх, граем на руку Лукашэнку. Нашмат лепей было проста усе гэтыя нашы спрэчкі замесці пад дыван, не размаўляць пра іх, не гаварыць пра гэтую праблему. Хай людзі будуць спакойныя, ні аб чым не турбуюцца. Хай людзі далей будуць абсалютна ўпэўненыя ў тым, што агентура гэта проста такая мулька, якую прыдумаў Зянон Пазняк, каб раз'яднаць такое маналітнае апазіцыйнае серадовішча, маналітны апазіцыйны рух. Ён проста як цягнік, як лакаматыў, імкнецца наперад, і толькі Зянон Пазняк, вось, хто глядзеў гэта першы эпізод серыялу «Хлопцы», як гэта Куін Мэйв проста прабягае па стенцы, блядь, вось так, тук-тук-тук-тук-тук, блядь, прыгае, становіцца перад аўтамабілем і проста напополам яго вось так надвае раз'ёбвае. Вось гэта Зянон Пазняк, які сваім ілбом, проста сваімі тэйкамі пра агентуру раз'ядноўвае апазіцыйны рух. Ні ў якім разе гэта не з'яўляецца проста заканамернай высновай дзеянняў тых рашэнняў, якія прымаюць несумленныя людзі унутры гэтага вырушняку, і гэтых людзей вельмі шмат. Не, мы просто кожны раз, калі
гэтыя кейсы ўсплываюць, таму што пра некаторыя з іх мы ў прынцыпе не даведваемся, так як пра чорную кнігу Беларусі, скажам, не было вядома на працягу некалькіх месяцаў, пакуль самі прапагандысты па тэлебачанню ў Беларусі не паказалі пра гэты сюжэт. І толькі тады хтосьці падумаў аб тым, каб у прынцыпе людзям паведаміць, што калі яны мелі кантакты з чорнай кнігай Беларусі, ім лепей там пачысціць перапіскі, пачысціць там, ну не ведаю, у прынцыпе свае падпіскі, каналы, кантакты, таму што за імі могуць сачыць або прыйсці просто так ці іначай з вопшукам. Не, нахуй, блядь, гэтых людзей, каму, ў прынцыпе, не насраць на беларусаў. Беларусы, блядь, скаты ебаны. Каго, ў прынцыпе, цікавіць іхняе меркаванне? Яны што, блядь, зробяць потым штосьці з гэтым? Яны неяк адкажуць, яны выкажуць сваё незадавальненне, прынамсі. Ды ніхуя, блядь, можна на іх просто класці вялікую ад РТХ на ASL-ці, блядь, пенісную змяю і далей працягваць зарабляць грошы. Вось як Стрыжак напісаў, блядь, гэта ўсё просто нашу дзяўчынку хочуць прынізіць, і кожны можа апынуцца, блядь, у траўмуючай сітуацыі, як напісаў глаўрэд Еўрарадыё. Галоўнае гэта ўсё завуаляваць, блядь, пад мову псіхатэрапіі, і тады ўсё будзе ахуенна. Тады праблема вырашыцца, таму што асноўная праблема яна ж не ў тым, што існуе агентура, у тым, што маральны кодэкс людзей ён настолькі інклюзіўны, што у яго ў прынцыпе спакойна ўваходзіць супраца з замежнымі спецслужбамі. Я нагадаю, гэтая жанчына, яна жыла там, па-мойму, у Нямецчыне, і пры гэтым з нейкага хуя, блядь, вырашыла супрацоўнічаць з СБУ, спецслужбы Украіны, блядь, якая потым апынулася яшчэ і КДБ, блядь, беларускім. Просто гэта вось каму распавесці, я калі пачну сваім сябрам з Польшчы пра гэтую хуйню распавядаць, яны пачнуць думаць, што я перабольшваю, што я, блядь, выдумляю гэтую хуйню, таму што, тыпу, я знаходжуся ў супрацьлеглым лагеры палітычным. Але ніхуя, блядь, гэта просто штодзённасць беларуса. Вось калі беларус ён сошыць за нейкай гэтай, блядь, папазіцыйнай хуйнёй, гэтым брудам, блядь, і смеццем, ён, блядь, кожны месяц просто, а то і кожны дзень будзе на гэта натыкацца. Я ўжо не кажу пра людзей, якія варацца ва ўсім гэтым, працуюць і сутыкаюцца, магчыма, і кожны дзень, блядь. Я да нейкай думкі вёў, здаецца. Так, галоўная праблема не ў тым, што ў людзей настолькі шырокі, блядь, маральны кодэкс, настолькі гумавы, а ў тым, што існуюць персанажы тыпу Пазняка, тыпу там Пятрухіна, якія перыядычна вось такія сур'ёзныя кейсы падымаюць. Гэта ўсё правакатары, яны перашкаджаюць нам, маленькім апазіцыянерам, аб'яднацца ў аднаго вялікага. Гэта, канешне, жах. Страшна жыць у свеце, дзе існуе Зянон Пазняк, Радзівон Батулін, блядь, Сергей Пятрухін, Ксюшенька. Гэта галоўныя ворагі беларускай, у прынцыпе, нацыі, народу беларускага. Іх быць не павінна, канешне. Усіх іх трэба сабраць разам на прайдзе, вось на маршы годнасці і трахнуць, блядь, па чарзе просто кожнага. Каб яны ведалі, каб яны, сука, ведалі, што галоўны вораг, блядь, Лукашенко, нахуй. Вось калі вы кагосьці іншага крытыкуеце, акрамя Лукашэнкі, то вам, блядь, гумавай фіолетавай залупай трэба пастукаць па ебальніку. Тады вы прыйдзеце ў сябе. Грамадзяне, блядь, нешта вы падзабыліся ўжо. З якой залупы перхаць злізвалі беларусы. Што папрыязджалі ў свае Польшчы, ў свае Нямецчыны, у свае Амерыкі, Еўропы. Падумалі, што ў вас нейкія правы выключныя з'явіліся. Блядь, смактаць. Ляжаць плюс смактаць, плюс галасаваць за КР. Вось вашее месца, блядь. Ведаеце сваё месца, ебларусы. Просто сядзіце і, блядь, маўчыце лепш за ўсё. А калі у вас ёсць інфармацыйны рэсурс, то аддайце яго нам. Мы лепей ведаем, як ім распарадзіцца. Вось я, напрыклад, ужо гатовы аддаць свой канал спадару Стрыжаку,
спадарыні Харысавай, хай яны прыйдуць на мой канал, я просто аддам ім пароль, логін, усе, блядь, доступ да ўсіх кашалькоў, хай яны сядзяць тут і распавядаюць вось што насамрэч няма нічога дрэннага ў тым, каб супрацоўнічаць са спецслужбамі Беларусі. А нават калі ў гэтым ёсць нешта дрэннае, то адзін раз не підарас, карацей, вось. Адзін раз не лічыцца. Ну і другі насамрэч не лічыцца. І трэці, да і ў прынцыпе, навошта гэта лічыць? Матэматыка гэта нейкая буржуазная дысцыпліна, не навука і ў прынцыпе расійская, я б сказаў, такая практыка. А мы гэта ўсё асуджаем. Мы гэта безумоўна асуджаем. Легенда, прическа сегодня топовая. Сегодня у меня заўсёды такая прическа. Я заўсёды сваёй прическай капірую у маргінала. Прычым якая б гэта не была прическа. Нават калі б я налыса пагаліўся, мне ўсё роўна казалі, што блядь, паглядзіце, ён пастрыгся налыса прямо як убер-маргінал. У далёкім, не ведаю, 2010-м. Ну што ж, спадарства, давайте пішыце якія-небудзь цікавыя рэчы у чаце, будзем іх абмяркоўваць, а пакуль што я запушчу відэа. Нібыта, ведаеце, похуй насамрэч на ўсе гэтыя падзеі. Ну сур'ёзна, вось ты калі не кантактуеш напрамую з імі, з людзьмі гэтымі цудоўнымі тварамі, то цябе гэта і не тычыцца і не пагражае табе. Навошта я гэта ўсё каментую, не ведаю. Не ведаю, просто неяк бомбанула. А мабыць, мне не было з чаго пачаць нашу сённяшнюю размову, і я вырашыў выказацца на гэтую тэму. Насамрэч, калі вось так сур'ёзна пасядзець, падумаць, паразважаць, памедытаваць нават над тым, наколькі ў прынцыпе гэта важна, то я б хутчэй прыйшоў да высновы, што мне похуй. Спадзяюся, што вы таксама. Давайте відосікі. Які у нас там быў тайм-код? Які быў тайм-код? 32:54. Вось. Так. О, ёсць. Так, нагадываю, што мы глядзім з вами відэа з каналу Апостол Дмитро Карпенко. Называется «Надеюсь, дома уже знают, что я 200-й. Если что, Беларусь не виновата в войне». Шо ж, погнали. Ой, секунду. И думают, что ты дохлый. А ты им хотя бы позвонишь и скажешь, что ты живой. Не думал в таком направлении? Нет. Что твой брат, твоих 3 сестры, батя, мать сидят... Что такое думать? И сейчас плачут все. И переживают. Обзванивают, тратят деньги, пробуют куда-нибудь... Плачусь, блядь, от смеха, глядячи это интервью. Звониться. Не Про 5 тонн мяса. Думал ты так? Нет. Так может все-таки позвонишь домой? Да, я думаю, не надо. Они будут все равно переживать. Еще раз, смотри. Не, я понял, что вы сказали. Мне ж все равно. Мне ж проще. Я же не буду просто ебать с дозвоном в белорусскую. Я думаю, будет проще не звонить. Знаешь, как я сделаю? Этот ролик выйдет очень не скоро. Чтобы они больше помучились. Знаешь почему? Нет. А как ты думаешь?
Чтобы они Блін, з чым Да, гэта да. можа быць звязана? Чаму ён хоча, каб моя сям'я больш памучылася? Сапраўды, так вось і не дадумаешся. Потому что тебе будет Без 100 граммаў не разобрацца. хорошо, а они будут мучиться. Ты ж только про себя думаешь. Получается. Или нет? Нет, я про их думаю. Расскажи мне логику. Ну, так Человек, вдруг- который- Вдруг они уже смирились с этим, а я им позвоню, и они будут переживать. Смирились с тем, что ты 200? Ну да, но я не знаю, как они там думают. То бок вы разумееце, што нават калі б яго вызвалілі з палону, ён бы не паехаў да сваёй сям'і по такой же самай лёгіцы. То бок і у яго паходу настолькі хуёвыя стасункі з бацькамі і ў прынцыпе з роднымі, што лепей, блядь, яны хай думаюць, што ён здох у пізду. Просто я думаю, што ён за кадрам яшчэ мог папрасіць іх спецыяльна сюрприз устроить, так. Прыязджае хлопчык у цынкавай труне і потым, блядь, устае, як Невзораў, блядь, падчас адной з перадачаў 600 секунд, падчас аднаго з сюжэтаў, дзе ён там у морг кудысьці прабраўся. Я ўжо не памятаю канкрэтна, у чым заключаўся сюжэт. Ён там, карацей, прабраўся ў труне і потым вылазіў адтуль там з мікрафонам, з камерай. Вось тут павінна адбыцца, здаецца, нешта падобнае. Тыпу у-у-у. Але не, насамрэч тут сітуацыя хутчэй такая, што ён ведае насамрэч, што лепей, блядь, яму не кантактаваць з бацькамі, лепей хай думаюць, што ён здох в пізду. Я кажу, ён за кадрам мог бы яшчэ папрасіць апостала, каб ён выслаў, карацей, у цынкавай гэтай труне манекен з ягоным ебальнікам намаляваным, каб яны падумалі, што гэта ён. Таму што, ну, сур'ёзна. Я не сумняюся, што у сям'і чалавека, якога... У сям'і чалавека, якога вось так выгадавалі, што ён зарабляў 3000 рублёў у Беларусі, піздзіў мяса, потым паехаў у Маскву, каб зарабляць больш. Там яго спалілі на перавозе наркотыкаў. Ён паехаў на СВО, блядь, думаючы, што ягонай сям'і заплоціць 2,5 мільёны, пры тым, што ён сам гэтых грошай ніколі не бачыў і не кантактаваў са сваёй сям'ёй. Я просто пераказваю зараз тое, што мы пабачылі з вамі ў мінулы раз. Хто не глядзеў папярэдні стрым, ён думае, што ягонай сям'і заплацілі, але ён не кантактаваў са сваёй сям'ёй вось з той пары, як ён патрапіў на СВО. Гэты геній. Не проста так беларусы выключаюцца на фоне Еўропы сваім. IQ там, здаецца, 106 сярэдняя. Гэта я лічу паказчык. А ні разу не намаляваная статыстыка. Как мать зовут? Люся. Люция. Люся. Наташа. А отчество есть? Зеноновна. Как? Зеноновна. Зяноновна, блядь. Ой, блядь. Люся Зяноновна. Зянон Пазняк, ну что ж вы не усачыліце за сваімі дзецьмі, ёб вашу мать. Станіславович, як так-то? Ну і як пасля гэтага вас дэфаць, вашыя палітычныя пазіцыі? Я вось сёння пра агентуру дэфаў, а па выніку што? Некая Люся Зяноновна. Не кажыце мне, калі ласка, што у Беларусі існуюць яшчэ людзі з імем Зянон. Па-мойму, ён адзін такі быў. Ну, у сэнсе, што ён зараз не ў Беларусі. Што гэта за Зяноновна? Я бачыў толькі 2 разы ў сваім жыцці, сутыкаўся з імем Зянон. Гэта, па-першае, быў Зянон Пазняк, а па-другое, гэта была кніжка Караткевіча «Хрыстос прызямліўся ў гародні». І там быў персанаж адзін, здаецца, там мясцовы селянін гароднінскі, Зянон. І ўсё. Я лічу, гэта імя, якое прыдумаў Караткевіч, а потым маці Зянона прачытала Караткевіча. Неважна, што Зянон нарадзіўся
раней за гэтую кніжку. Яна нейкім чынам даведалася, што Караткевіч яе піша, і назвала яго менавіта так. Якая яшчэ, блядь, в пізду Люся Зянон. А мы-то думали, у Пазняка дзяцей няма, вось оно як оказывается. І он просто іх хавае. Люся, короче, пофиг. Люся, гэта зварот да цябе. Твой сын Пидорас. эгоист-единал. В этом мире есть только он, и думает он только о себе. Батю как зовут? Валентин. Иван Пидорас. Валик. Та же херня. Ну и сестры, та же херня. У него реально, короче, есть возможность позвонить. И он реально не хочет этим воспользоваться. Ну ты, я тебе скажу, так нормально уже орусаченный. Что у вас в Беларуси говорят за войну? Ничего. Ничего? Нет. Ну, там кто-то может это говорить, но мои знакомые ничего не говорят. Ничего не говорят. Нет. А как вообще ты считаешь? Справедливая эта война или нет? Нет. Почему? Ну, не надо, это никому война. Так, толькі мне трэба было, блядь, каб зарабіць 2,5 мільёны. А так, не, кому надо эта война? Кому вообще надо эта война? Мне, например, не надо. Только отпустите. Никому не надо, да? Не трахайте только. Мне война не надо. Как ты думаешь, как украинцы относятся к вам? Ну, плохо, конечно. Почему? Ну, потому что Потому что нам война не надо. за Россией это все началось. Россия Я говорю начала. про сябров. Ну, То, что ты понятно, это даже не надо обсуждать. Ты, чтобы не сидеть, пошел зарабатывать деньги, возить наркотики. И ты наебаешь тем, что ты не знал, что там наркотики. Потому что когда тебе говорят, за час заработай 200 тысяч, то это логично, что что-то там не так. Ну, это ж типа... Не, насамрэч, блядь, ну ты неправильно подыходишь, гаспадар Дмитро Карпенко. Ён, блядь, тут есть два ўзроўні, так бы мовіць, тупасці. Потому что мало того, что ён, блядь, думаў, что за перавоз наркоты могуць даць 200к рублёў просто за один раз. Гэта так не працуе, блядь, ніхто столькі грошай не зарабляе за одну перавозку. Дык яшчэ ён мог вось на ніжэйшы яшчэ ўзровень тупасці або вышэйшы, хуй ведае, падняцца ці апусціцца і падумаць, што ў прынцыпе яго просяць нейкі груз перавезці, а што там унутры, да хуй яго ведае. Мабыць, гэта, блядь, на Озон хтосьці дастаўку замовіў, і яму вось тэрмінова трэба менавіта зараз давесці. Ну, канешне, я пагадзіўся, то ёпт. Не делаем. То бо калі ён мог дапусціць, што за перавоз наркоты столькі плоцяць, то я дапускаю таксама, што ён мог, блядь, думаць, што там няма ніякай наркоты. Вид, что Это просто вось... Кто там? мы не понимаем. Почему сябры, то, что пошли воевать против вас. это да, это те, Ну, вось наконт сяброў, гэта крывадушніцтва, таму што чалавек на відэа, ён за ўсё інтэрв'ю сказаў, вот там, дай бог, одно слово по-беларуску, то бок ён і по ебальніку, і по мове, і па ўсім, блядь, ніякім чынам беларуса не нагадвае. такие, как ты. А еще почему? Не знаю. Потому что вы разрешили в 22 году с вашей территории на нас напасть. Знаешь это? Нет, не знал. Ты что, Нет. Я правда не знал. Я из Чернигова. У меня село было под оккупацией. Потому что оно было на границе с Белоруссией. И туда заехали на тиграх. Убивали, грабили, мародерили. Если бы твоя... Ну, блядь, ну серйозно, ну гэта як просто з лялькай нейкай размаўляць, з куклай. Типу, ну як кукла можа
выказаць нейкае меркаванне, як яна можа яго ў прынцыпе мець, сфармуляваць. Гэта вось кукла такая, ну, з тканіны. Ты можаш яе пасадзіць, ёсць такія куклы, якім нешта кажаш, і яны запамінаюць гэта, записваюць, і табе адказваюць тое ж самае, тыпу такога дыктафона. Ну вось гэта тая ж самая кукла. Ёй скажаш А, яна скажа А. Ёй скажаш ты підарас, яна скажа ты підарас. Які сэнс дамагацца нейкага меркавання ад жывёлаў за IQ менш за 50? Гэта просто біясмецце нахуй. Вось не іранічна, гэта вось той тып людзей, якія нават фізычнай працай не могуць займацца, таму што ён займаўся фізычнай працай і, блядь, пра сваю дурную галаву патрапіў спачатку ў турму, а потым на СВО. Пры тым, што ён зарабляў ахуительныя грошы, што ў Беларусі, што ў Расіі. Гэта просто, блядь, я не ведаю, гэта, блядь, як інтэрв'ю праводзіць са слезевіком якім-небудзь ебаным грыбом, там, з грыбніцай, блядь, узяць просто чарвяка стужачнага гэтага ленташа, дастаць са сваёй сракі, ці са сракі свайго дзіця, і з ім паспрабаваць інтэрв'ю запісаць. Ну, тыпу, сур'ёзна. І потым гэта выстаўляецца як інтэрв'ю з сябрам, з беларусам. Гэта не тое, што я, блядь, як беларус, гэтым уражаны, я з гэтым не пагаджаюся, мне не падабаецца. Просто ў рамках самога інтэрв'ю нават гэты наратыў, ён ніяк не склейваецца. Ты не змог паказаць, што чалавек перад намі, ён хоць нечым адрозніваецца ад сярэдняга русака. Ён, блядь, і гэта не беларус. Не таму, што мне не... У мяне, канешне, ёсць такі падыход, і абсалютна шчыра яго заўсёды выказваю, што беларусы гэта толькі той, каго я лічу беларусам, той, хто мне падабаецца. Гэта адна справа, але калі ўзяць нейкае такое агульнае ўяўленне аб тым, хто такі беларус, ну што ў яго там, ну, хаця б нейкі культурны код павінен адрознівацца ад руснявага. Ну тут гэтага няма абсалютна. Ну хоць адно адрозненне чалавека на экране ад русні. Хоць адно, блядь. Ну няма. Нават калі ў нас няма нейкага канкрэтна сфармуляванага партрэту беларуса. Дапусцім, мы проста будзем адштурхоўвацца ад партрэта русні. Вось перад намі сядзіць тыповы партрэт русні. І не важна, што ў яго беларускі пашпарт. Які гэта сябры-то, блядь, ёпта. А то, што беларуская дзяржава з'яўляецца пагрозай для Украіны, з гэтым акурат спрачацца не прыходзіцца. З іншага боку, калі б на месцы беларускай дзяржавы сённяшняй была простая паўночна-заходняя правінцыя РФ, паўночна-заходні край, то мало таго, што гэты край пусціў бы расійскія войскі са сваёй тэрыторыі, то самі вось гэтыя паўночна-заходнія вайсковыя прымалі б удзел у актыўных баявых дзеяннях. Вось гэта ўжо акурат не адпавядае інтарэсам Украіны, таму у інтарэсах Украіны заключаецца падтрымка беларускай незалежнасці нават на такім фармальным узроўні. Так, по аблыччу чысты Полішчук. Ну... Я думаю, гэта нават не Полішчук. Полішчук гэта Янка Дарашенко. Я думаю, Янка Дарашенко на такім інтэрв'ю ён бы выступіў нават лепей за Бабарыку. То бок ёсць узровень гэты чал, потым Бабарыка, і потым вось недзе там на вышыні, блядь, адразу ў раі знаходзіцца наш палескі рэпер. Камавіком, так. Страна с твоим Лукашенко этого не разрешила бы, то у нас бы фронт был 500... Які яму Лукашенко? Ты яго б спытаў, хто прэзідэнт у Беларусі? Ён бы сказаў: Сталін, Хрушчоў, мабыць. Не, дакладна, я памятаю, у навінах было. Путін же прэзідэнт. Так, вось, гэта дакладна памятаю, так. Блядь, што ты ад яго хочаш?
Паглядзі ў ягоныя сумныя тупыя вочы. Километров меньше. Понимаешь? Да. Понимаешь? Он не знал. Это новая какая-то рубрика. Надо с сибрами поработать. И да, уважаемые подписочники, я прекрасно знаю, что есть подразделения белорусов, которые воюют на нашей стороне. Я их знаю, у меня они есть на связи. Я знаю этих ребят. Я им помогал, привозил там кое-что, неважно что. И не надо мне писать и рассказывать. Я прекрасно знаю, что не все вот такие вот, как он. Да, это типа, если мне сейчас попробуют тут предъявить, что вспомните там белорусов. Я знаю, что ты знаешь, что есть белорусы, которые Да. на нашей стране. А что ты не хочешь с ними? Не хочу вообще воевать. Не хочешь воевать? Хочешь, я тебе расскажу правду? Хоча цябе ёбну тут просто. У гэтым пакоі возьму гэтую, блядь, пепельницу, я твою, блядь, башку тупую разъебашу просто. Да, блядь, каши нахуй ёбаной. Просто вось гэтымі тэлефонамі, смартфонамі, праз якія я хацеў табе даць магчымасць датэлефанавацца да сям'і. Я табе просто чарапушку, блядь, раскраю ў пизду. Ты, сука, блядь, скотина нахуй. Ладно. Когда тебя поменяют, ты пойдешь воевать еще раз. Ты же это знаешь, что это правда. Не. Угу. Не. Да, Паш? Наверное, да. Не наверное, а да. Но буду Блядь, какая мразь, просто пиздец. вот косить как-то. Ты не откосишь, Паша. Ты что, реально не знал, что с вашей территории полетело 800 ракет в первые месяцы войны? Нет, не знал. Правда не знал. Гаюн, знаешь такую штуку? Нет. Ой, ведаем мы такую штуку. Почему я знаю больше, чем ты? Не знаю. Вы переход, который с Белоруссию в Новых Яриловичах там на танках заезжали. А вы, белорусы, стояли и смотрели на это все. А танки ехали и убивали людей. И был тут ССОшник, который еще, иммигрантов, ну каких, нелегалов в Польшу и в Латвию, в Польшу пихал, в Литву там. Сколько раз ты голосовал за батька? А ну сейчас, секунду. Будет вырезка. Была техническая обрезка. Почему? Вам позвонили? Да, мне позвонили, потому что у нас все записывается без обрезок. Ты реально не знал вот этого всего? Нет. Правда не знал. Ух, у меня аж кардиограмма, короче, вот это. Вось калі б Шабуцкі праводзіў гэта інтэрв'ю, ён бы ўжо даўно з інфарктам, блядь, з палопанымі ушнымі перапонкамі гэтымі барабаннымі, ён бы ляжаў просто пад сталом, блядь, і у сударагах круціўся там ад ахуевоза. Ну, ССОшник там знал, зизюнчик была такая штука. Сейчас где-то появится у вас Гэтага мы памятаем. ссылка. Спадзяюся, підарас на экране ён таксама апынецца у беларускай турме з як гэтая хуйня называецца, як называецца турма, у якую найцяжэйшых злачынцаў звозяць? Ой. Не строгага рэжыму, а вось па-беларуску можна неяк сказаць. Пастаянна забываю. Узмоцненага, вось, узмоцненага рэжыму. Ён там сядзіць, вось гэты галубчык. І спадзяюся, спадар, блядь, Алесевіч злева апынецца ў адной камеры разам з іх і будзе трахаць адзін таджик, блядь, ці хто там зараз у Беларусі, пакістанец. Интервью с ним.
Блин, это просто уже так давно было. А, вот, смотри. Откуда нападали? Видишь? Что сверху находится? Беларусь. Стрелочки видишь? Да. Где-то 60 тысяч человек зашло. Ніхуя сабе. Ну, калі б ведаў, то я бы іх, канешне, пайшоў спыніў. Да. Калі б мы, беларусы, ведалі пра гэта, мы не слухам, ні духам просто. Так, канешне, мы пайшлі, блядь, леглі пад танкі. Если бы не зашли, нам было бы легче? Ну, конечно, легче намного. Паша. Бачна, што ідэі скончыліся і пачаліся прагонкі там па пачатку вайны, па нейкіх палітычных пытаннях. Я так разумею, ён планаваў вось другія паўгадзіны даць яму магчымасць паразмаўляць з сям'ёй і потым гэта неяк абмеркаваць. Але ну, чалавек без роду і племені, ён вырашыў карацей вырашыў застацца ў ганарлівай самотнасці, таму як бы мінус контент. Ну рэальна, як зі стінкою говорити, що за апатичне бидло, ну типу цяжкая праца походу у апостола. Моя программа работает. Ну, хтосьці покакаў, унітаз змыў. И Гуки канализации непривычно, конечно. по таким, как он. Если у вас есть информация, которая касается РФ на территории Беларуси, напишите мне. Если вы служите там, обслуживаете их части, подразделения, там, ЧВК там стояла в 23-м. Я, до речі, не ведаю, наколькі гэта бяспечна. Таму на усялякі выпадак папярэджу сваіх гледачоў. Чэкніце на усялякі выпадак, ці былі якія-небудзь злівы з вось гэтага апостола Дмытро. І ў прынцыпе, калі вы ў Беларусі жывяце, то я вам раю не пра якія, блядь, перамяшчэнні вайсковай тэхнікі, вайсковых войскаў не распаўсюджвацца. Лепей спачатку здрысніце, а потым пачынайце геройстваваць, таму што вашае жыццё таго не варта. Году обучались. А давай, Паша, я тебя Блядь, ён неяк са спазненнем да гэтай думкі прыйшоў. Я яшчэ хвілінаў 10 таму гэтую ідэю прапанаваў і апісаў ва ўсіх фарбах. Давай по-другому. Как у вас с уровнем работы в Беларуси? Нормально. Ну, работа есть. Да. У всех. Можно найти, да? Мне здаецца, яны змянілі тэму, мне гэта не падабаецца. Вось давайте вернемся да базы, да каранёў, да таго, каб ёбнуць яго проста на камеру. Так, нарэшце щось цікаве будзе. Да походу з'ехалі. Походу праехалі ўжо. Ідзём дальше, як то кажуць. Сколько стоит твоя жизнь? Не знаю даже. Ну, подумай. Правда не знаю. За сколько тысяч рублей ваших, белорусских, какой-нибудь зэк тебя убьет в подворотне ночью? Не знаю. За 0, просто по фану. 1030. Він типу вирішив його пасивним курінням вбити. Не, на білорусів така дробная хуйня не дзейнічае. Каб забіць беларуса, ну, водка нас дакладна не возьме. Цыгареты таксама. Таму трэба нейкая цяжкая артылерыя, напрыклад, нож таджыка, там, хуй пакістанца, бутэлька губазікаўца. Вось гэта сапраўды спрацуе. Я думаю, там зэкі еще доплатят. Ну так. Рублей. Это много? Ну, Это нормально, кстати. Нормально.
Я думаю, что сделают тебя инвалидом, да? Я думаю, яны просто будуць задаволеныя, калі ім дадуць пиздзіць мяса са скатабойні. І ўсё, на гэтым як бы павырашаюць пытанне. То бок вось мы вам 25 кілаграмаў мяса, а вы забіваеце гэтага лысага хуя па руках. Вось просто. Просто вось супраца надзейная, як швайцарскія гадзіннікі. Ніхто нават, не будзе мець ніякіх задніх думак. Напишите в комментариях. Мне тут просто именно принципиальный вопрос, потому что он ничего не знал. Он чилил в Минске, короче, пил мясо, потом проблемы с законом, потом ему подложили, Москва, кидок, наркотики, пойду поубиваю, чтобы не сидеть 15. И тут в плену, и я такой весь не виноватый. Паш, это интервью посмотрят, ты ж понимаешь, все сябры. Конечно, понимаю. Вось так, на маім канале усе паглядзяць. Усе сябры на маім канале, і мы, блядь, просто так гэта не пакінем. Сябры? Да. Мы не будем просто терпеть, мы возьмем и... Блин, ладно, хопись мне псовать настрой. Короче, звонить он не хочет, на этом его героическая история закончилась. За кадром мы его обыссываем и палим, блядь, у вогнища. На любых твоих 3 вопроса. На любых. В чем смысл жизни? Порай литературу по философии. На любую тему. Что такое Discord? У меня средний балл был 4,5, по-моему, я не помню. 4,5 гэта по украинской системе, то бок по 12-бальной. Ці якая в Украине система бальная? Не знаю, что спросить. Любой вопрос. Могу про экономику рассказать. Могу судьбу твою дальнейшую рассказать. Судьбу мою расскажите. Судьба твоя. Интересно. Тебя поменяют рано или поздно. И ты пойдешь на войну Подменить, я бы сказал. еще раз. Это один вариант. Второй вариант. Тебя обменяют, и ты попадешь к себе в РБ. И У турму. там тебя будут судить за наемничество. Так, и ты сядешь. Знаешь, да? Угу. И третий вариант это тебя обменяют, и ты будешь жить в Беларуси. Но апостол старый, я думаю, он учился, когда по 5-бальной было. Магчыма. А что, он настолько стары прямо? Ну так, насамрэч так, выглядае так. Яму гадоў 40 плюс. У прынцыпе, у тыя часы яшчэ магла быць 5-бальная сістэма. Коли я був, була ще 12-бальна, зараз хз. Ну так, правильно мне зауважили у чаті, що треба ж не на сучасную систему адукації і оценок глядзець украінскіх, а на ту систему, якая була актуальная ў часы маладосці апостола. Дальше. Но с одним примечанием. Знаешь, каким? Нет. Что я тебе рассказал 5 минут про 30 тысяч? А что инвалидом делают или убьют? Да. Это ж прекрасно. Или нет? Паш, Последний вариант нет. почему? Ну как это так? Я вас забивал, а вы мяне за що? За мяне-то за що? Ну, ёлки-палки. Что я вам Просто я зрабіў-то? говорю. Я просто пришел, блядь, забивать ваших детей. Ну в чым я виноваты? А почему Хто б на моем месте поступил иначе? жить хочется только тебе, а не всем тем, кого убили, потому что зашли с твоей любимой... Убили, блядь! А я думал, мы так просто по приколу зайшли на территорию, типу, побраться, блядь, зброей, покрасоваться у форме. Мне наогул сказали, калі я подписывал контракт на 2,5 мільёны, які, хутчэй за ўсё, моя сям'я так и не побачила, что я буду просто траву там фарбовать на фронте, и все, гэтым будуць мои обовязки абмежаваныя.
Забивать людей, ёб вашу мать. На войне людей забивают, оказывается. Ёбаный рот, блядь. Пизда. Так это, чакайте, атрымліваецца і Гітлер людей забивал. Блядь. Ёб вашу мать. Что ж это робится-то, блядь? Пиздец. Забивать людей. Я только свиней привык забивать, просто головы им крутить. А людей, блин. Дарэчы, неплохая идея, бля, забивать людей. Слухайте, вы меня выпустите только, я... Магчыма, гэта нешта, што я хацеў бы паспрабаваць. Так, слухайте. Люди замест свиней. Прикольно, прикольно. Не, ну калі б я ведаў, што на вайне людзей забіваюць, то гэта, канешне, не. Гэта я б, канешне, ніколі. Я б ніколі, блядь, у жыцці не пайшоў бы працаваць на скатабойню. Не, я б адразу просто на вайну, блядь. Ёпта. Што гэта за паляванне такое на свіней, на скатабойне? А вось на людзішак, ёпта. Гэта я заўсёды. Дарэчы, у яго ебала на папічу падобнае таксама. Таму я б не здзівіўся такой рыторыцы. 4,5 це мій середній бал. В минулому році школу закінчив. Ага. Цікаво. А в Україні застався падзел на школы і гімназіі? Магчыма, там у вас ёсць некаторыя адрозненні? Як гэта працуе? Просто ў Беларусі, напрыклад, гімназіі былі ліквідаваныя. У нас уся сістэма школьнай адукацыі зараз абсалютна маналітная. Няма гімназіяў, няма там, ну, ліцэі, здаецца, засталіся. І то, не тое, каб іх дохуя па краіне. Збольшага гэта проста школы. І з гэтых школаў колькасць беларускамоўных школаў, іх там пара адсоткаў літаральна. Вось в Украине як гэта цікава. Страны. Всем хочется жить. Ага. Так ты, Паша, даже не знал, что вы напали в 22 году с вашей территории. Вы же полноценные участники? Ты калі яго учора, дакладней, калі б ты яго спрасіў, калі б ты яго спытаў зараз, ці ён, як чалавек, які падпісаў контракт з МО РФ, пайшоў воевать в Украину, ён бы сказал: бля, я не веду. Что? Я в Украине зараз? Ёб вашу мать! Хохлобендеры! Я думаю, реакция была бы такая. Или нет? Беларусь? Да. Нет, наверное. Ты что, если вы предоставили возможность... Еще вроде есть гимназии, але разницы между дефолт школой немного. Пасть со своей территории, обеспечивали логистику, обеспечивали старт крылатых ракет, развернутых различных СТРГ на территории Беларуси, то какой можно сделать вывод? Что Беларусь тоже воюет. Правильно. Поэтому ты для... Дарэчы, у польскіх школах ёсць падзел, у прынцыпе, у такой да універсітэцкай ці да спецыялітэцкай, не веду, як гэта сказаць, адукацыі, ёсць падзел на школу менавіта і на ліцэй. Там, здаецца, 8 год ты навучаешся ў школе, і калі ты хочаш атрымаць вышэйшую адукацыю, то ты ідзеш у ліцэй. Ліцэй цягнецца 4 гады. Наколькі я ведаю, і там цябе рыхтуюць менавіта да паступлення ва універсітэт. То бок атрымліваецца у іх замест 11 нашых год вучацца 12. І гэта ўжо не называецца школай, што характэрна. То бок калі ты з палякам размаўляеш, то для іх школа гэта менавіта ў нашым разуменні такая сярэдняя адукацыя. Типу того.
Можна школу скончыць і пайсці, напрыклад, не ў ліцэй, а забыў, як гэтыя установы называюцца, дзе цябе могуць навучыць там быць электрыкам, зваршчыкам і гэтак далей. І гэта, дарэчы, досыць прэстыжная установа ў Польшчы, таму што ты калі іх скончваеш, ты можаш зарабляць грошы, блядь, у некалькі разоў больше за тыя, што зарабляюць людзі пасля атрымання вышэйшай адукацыі. Таму што ў Беларусі, напрыклад, вось тыя праславутыя ПТУшкі, гэта проста адстойнікі для быдла, і там ніколі нічаму нікога не вучаць. І калі людзі працуюць потым электрыкамі, там зваршчыкамі, то яны хутчэй вучацца гэтаму недзе ў іншым месцы. А ПТУ гэта проста такая школа для людзей, якія не прайшлі ў профільныя клясы 10-11. Яны занадта тупыя, і яны ідуць у ПТУшку. Здароў, прывітанне, бобрага стрыму табе. Дзякуй, дзякуй. Для меня, для наших подписочников поставили лайк, пожалуйста. Полноценный враг. Ну, без вопросов, ты вообще с автоматиком бегал. Вот у тебя 3 сценария в жизни. Какой тебе лучше всего? Первый, второй. Бля, можете мяне ёбнуць тут просто на месцы? Я ад адной думкі, што мне прыйдзецца зноў пабачыць сваю сям'ю, просто хочу, блядь, з разбегу в окно з этой, блядь, з 10-го поверху скинуться, разбежавшись, прыгнув со скалы. Первый, второй. Прывітанне, Питмастер Би. Нет, первый нет. Рады тебе бачить. Второй. Не, ну у тебя, ну, У первый нас тут белорусы на повестке дня. и второй. Второй — это посидеть в тюрьме? Мне посидеть лучше. Лучше. А когда выйдешь, думаешь, я забуду за тебя? Нет, конечно. Ну, они скинутся. Мы? Чат. Вось. Я б ніколі пра вас так не падумаў. Вы скінецеся, каб ёбнуць ёбанага ебларусіка, які пайшоў ва Украіну забіваць вас і вашых дзяцей. Вось напішыце плюс у чат, хто б скінуўся, і я вас усіх пабаню абавязкова. Абавязкова 100% я вас буду баніць за гэта. Так, так. Таму нават калі вы так лічыце, то не пішыце лепей плюс. Вось. Таму што я абсалютна ўпэўнены, што мае гледачы ніколі не сталі б скідвацца на забіццё ёбанага псіхапата-маньяка, які прыйшоў душыць мірняк пасля таго, як ён 5 год душыў свіней, піздзячы іхняе мяса і прадаючы потым. Плюс. Ах ты, сука, блядь, ідзі сюды. Клік-клік забаніў, всё. У Німеччини схожа штука. В середній школі ті, хто планують йти в універ, спершу йдуть до гімназій, а ті, хто планують на всяких механіків, електриків, йдуть до ріал-шул. Так, і насамрэч у Польшчы таксама была раней сістэма школа, гімназія, ліцэй. І я лічу, што так і павінна быць. Гэта акурат была калька з нямецкай сістэмы, калі ты можаш адвучыцца там некалькі пачатковых клясаў, і калі табе гэтага дастаткова, то ты ідзеш працаваць, зарабляць грошы. Калі табе недастаткова першых клясаў, і калі ў цябе ёсць патэнцыял атрымаць адукацыю вышэй, не заўсёды адукацыя вышэй азначае, дарэчы, больш грошай. Гэта трошачкі іншая сістэма каардынат. Звяртаю вашу увагу. Але калі ты хочаш атрымаць вышэйшую адукацыю, не ў сэнсе універсітэта, а проста хаця б які-небудзь спецыялітэт, то скончваеш гімназію і потым паступаеш на свой спецыялітэт. І працуеш там электрыкам. Магчыма, дарэчы, так можна і на ветэрынара адвучыцца, я вось не ўпэўнены. Таму што ў Беларусі можна. Але, зноў ж такі, ты будзеш працаваць проста чорнарабочым, нават у калхозе, калі ты скончыш гэты каледж ветэрынарскі. Цябе да ніякай сур'ёзнай працы ветэрынарскай ніхто не дапусціць.
Вось, а калі хочаш ва ўніверсітэце вучыцца, то будзь добры скончыць ліцэй. І я лічу, што менавіта такая сістэма. Я, ў прынцыпе, не тое, каб за абавязковую агульную адукацыю, я супраць не тое, што абавязковая агульная адукацыя, а супраць агульнай адукацыі ў прынцыпе, таму што я лічу, што бацькі павінны гадаваць сваіх дзяцей самі. Але калі мы ўжо знаходзімся ў сістэме, дзе нам абавязкова трэба абраць якісьці з гэтых варыянтаў, то я б, канешне, выступаў за падзел, ну, прынамсі, на 3 этапы, а то и больше. Это пизда, я недавно глядел ЗП после нейробиологии, и мне хочется пойти на электрика, уже денег не платят. Чава, ты як думал, блядь? Ты, калі ідзеш вучыцца на неўрабіёлага, ты фактычна распісваешся ў тым, што твоя галоўная кар'ера будзе навуковай. І ты, канешне, можаш паехаць у якую-небудзь нямецчыну, дзе навукоўцам плоцяць сапраўды нямала. Але калі ты застаешся ў Польшчы, то, блядь, ну ты ведаў, на што ішоў. Так, навукоўцы і ў Польшчы таксама атрымліваюць не тое, каб ахуенныя грошы. Вядома, гэта лепшыя грошы, чым ва ўкраіне, чым у Беларусі. Там вось, напрыклад, калі ты дактарант і атрымліваеш доктарскую стыпендыю, там першыя 2 гады ты атрымліваеш, здаецца, 1000 еўра, а потым пасля 2 год там нейкая пераацэнка адбываецца, наколькі добра ты там вучыўся, працаваў, і табе плоцяць ужо 2000 еўра. Але табе для гэтага трэба спачатку скончыць 3 гады бакалаўрыяту, потым 2 гады магістратуры, і толькі потым ты паступаеш у дактарантуру, якая цягнецца 4 гады. І найлепшае, што ты можаш выбіць у сэнсе грошай з навуковай дзейнасці, гэта гранты, гэта стыпендыі, там стыпендыі універсітэцкія, стыпендыі міністэрства адукацыі, там навукі, і магчыма нейкія падпрацоўкі. Таму што плаціць табе менавіта за тое, што ты навучаешся ва універсітэце, пачнуць толькі на этапе дактарату. А да гэтага ты будзеш проста смактаць пісюн, іначай ніяк. Ну, з іншага боку, вышэйшая адукацыя, яна і павінна быць такой справай людзей заможных. Калі ты не можаш сабе дазволіць проста па прыколу адвучыцца 10 год, блядь, ва універсітэце, то, мабыць, вышэйшая адукацыя, яна не для цябе. Так, пагоджуюся, такая сістэма выглядае більш правільна. Да яна для ўсіх выглядае больш правільнай, акрамя людзей, якія па-за сваім копіумам, па-за сваімі шорамі ніхуя не бачаць, яны думаюць, што вышэйшая адукацыя у 26-м годзе 21-го стагоддзя азначае хоць штосьці, блядь, у гэтым свеце. То бок, ладно, там неўрабіялогія, ты калі скончыў неўрабіялогію, ты валодаеш больш-менш нейкімі навыкамі IT, статыстыкі, ты можаш пайсці там у Big Data, у апрацоўку даных, ты можаш паспрабаваць займацца электронікай. Вось, напрыклад, я ў рамках сваёй навуковай працы маю дачыненне з электронікай, з такімі прымітыўнымі механізмамі, можна сказаць, такога рабатычнага фармату. Можна ў гэтую галіну пайсці, калі цябе заебала навука, ты хочаш пайсці вось менавіта у нешта такое больш грашовае. Заняцца электронікай. Электроніка можа прыносіць вялікія грошы. Але зноў ж такі, ну, гэта залежыць канкрэтна ад тваёй асаблівасці працы. Напрыклад, ты калі у больш біяхімічныя нейкія даследаванні пойдзеш, звязаныя з неўрабіялогіяй, то тэарэтычна ты можаш займацца якой-небудзь лабараторнай працай у прыватнай фірме, рабіць там нейкія аналізы, хуё-маё.
чыста як лабаранты, за гэта таксама неблагія грошы атрымліваць. Адзінае, чаго ў Польшчы не хапае пакуль што да гэтай пары, гэта аддзелаў R&D, то бок Research and Development. Такіх аддзелаў унутры прыватных фірмаў, якія плоцяць шмат грошай сваім працаўнікам, і вось у гэтых аддзелах яны займаюцца менавіта што навуковай працай. На жаль, у Польшчы гэтая тэма не развітая. Таму калі б ты хацеў працаваць у R&D, менавіта навуковай працы, а не проста хуярыць нейкае гаўно па прабірках цэлымі днямі, бяздумна абсалютна па пратаколе, то табе прыйшлося б шукаць працу дзесьці яшчэ. Карацей, просто не стаўцеся да вышэйшай адукацыі, як, да, не ведаю, як да атрымання кіроўчых правоў, як, не ведаю, карацей, вышэйшая адукацыя, яна просто дае табе магчымасць набыць навыкі, набыць кантакты цікавыя з цікавымі людзьмі, набыць штосьці, просто прайсці свой унікальны шлях у гэтай сістэме адукацыі. Асабліва, калі ты навучаешся ў заходняй навучальнай установе, а не ў постсаўковай. Тут ты просто літаральна робіш сябе сам. І вось што ты сам сябе зробіш, то і з тым ты і застанешся па жыцці. То бок, нават калі табе не падабаецца ў прынцыпе навуковая кар'ера, гэта абсалютна нармальна. Шмат людзей, якія навучаюцца на нейрабіялогіі, разумеюць, што навука не для іх. Але гэты кірунак нейрабіялогія, ён проста дае табе магчымасць развівацца, у тым ліку ў розных іншых накірунках, якія табе больш пасуюць. Проста трэба разабрацца, у чым ты лепей разбіраешся, у чым ты добры як спецыяліст. Гэта ж не спецыялітэт, зноў ж такі. Гэта ніяк адвучыцца на зваршчыка, на электрыка ебанага там. Гэта ўсё добрыя прафесіі, і за іх плоцяць шмат грошай. Але вышэйшая адукацыя, яна не пра гэта, Вышэйшая адукацыя – гэта такая забава для эліты. Для людзей, якім проста задавальненне дае нейкая высокая інтэлектуальная дзейнасць. У гэтым сэнсе атрымаць навуковую адукацыю, нейрабіялагічную, скажам, там, хімічную, неважна якую, гэта вельмі блізка да таго, каб атрымаць адукацыю ў філазофіі, у гісторыі, у праве. У праве гэта яшчэ туды-сюды, таму што тэарэтычна ты як юрыст можаш зарабляць сапраўды вялікія грошы, калі ты добры юрыст. Як філёзаф ты ніхуя не будзеш зарабляць, і як навуковец хутчэй за ўсё таксама. Не. Понятно, чо эліта совсем бібу. Або проста нахуй пасылай гэта ўсё. То бок не ўсім быць як я. То бок я-то планую, у прынцыпе, заставацца ў акадэміі так доўга, як толькі змагу. І выкарыстоўваць тыя магчымасці, якія дае мне акадэмія для таго, каб праводзіць цікавыя трансляцыі, напрыклад, на Ютубе. Вось мне гэта больш цікава. То бок я сабе кірунак спецыяльна абіраў так, каб потым было цікава з людзьмі піздзець пра яго. То бок, вось мне цікава нейрабіялогія, і людзям у сярэднім таксама цікава штосьці паслухаць пра мазгі. Я проста як сертыфікаваны нейрабіёлог магу кампетэнтна такія размовы весці. Проста гадзінамі з людзьмі размаўляць пра такія цікавыя рэчы. І мне гэта прыносіць задавальненне. А камусьці нахуй гэта ўсё не здалося, хочуць проста зарабляць грошы. І яны з самага пачатку, як паступаюць ва ўніверсітэт, напрыклад, ідуць працаваць у Жабку. І там застаюцца. Проста піліць грошы. Гэта цалкам адэкватны, легітымны сцэнар. Просто не для мяне. Я, напрыклад, у рот ебаў любую фізычную працу. Мне нядаўна пачалі казаць, людзі, якія спрабуюць уліцца ў стрымінг беларускі, пачынаюць мне казаць, што
блядь, гэта цяжэй за фізычную працу, што лепей працаваць фізычна, чым па 6 гадзінаў сядзець і пиздзець на стрыме. Для мяне гэта нонсенс абсалютны, таму што я лепей буду хоць па 12 гадзін сядзець пиздзець на стрыме за ніжэйшую ЗП, чым працаваць фізычна на якім-небудзь складзе, блядь, на якой-небудзь такой хуйні. То бок ладно, яшчэ там электрык, гідраўлік, карацей, які-небудзь будаўнік, у якога ёсць інтэлектуальны аспект ягонай дзейнасці, і яму не прыходзіцца таскаць проста на сабе нейкія кілаграмы мяса, жалеза, а ён прыходзіць і працуе мазгамі таксама у пэўнай ступені. Гэта яшчэ паўбяды і паўпізды. Тут праблема проста ў тым, што ў мяне такіх навыкаў няма. Там туды ж якія-небудзь аўтамеханікі. Гэта людзі, якім прыходзіцца працаваць мазгамі ў большай ступені, чым фізычна. Проста для гэтага патрэбны канкрэтны досвед. То бок калі ты вось як я ўсё жыццё хейціў аўтамабілі, і для цябе абсалютна было неважна, які там маркі, блядь, аўтамабіль у твайго бацька, у тваіх знаёмых. Ты, калі ішоў па вуліцы, ты ніколі не заглядаўся на тачанкі, калі ты ніколі са сваім бацей не рыўся у рухавіку вашага аўто, то, блядь, ва ўзросце 20 плюс год ужо неяк пазнавата улівацца у аўтамеханіку. Ну, як па мне. Таму прыходзіцца карыстацца тым багажом, які я маю. Вось я ім карыстаюся. То бок у мяне няма выбару зараз зарабіцца электрыкам, блядь, аўтамеханікам. І мне гэта задавальненне не прыносіла б таксама. А вось выбар або займацца фізычнай працай тупой, або займацца інтэлектуальнай працай, у мяне ёсць. Не ў кожнага чалавека ён ёсць. У некаторых людзей у маім узросце застаецца толькі выбар працаваць на тупой фізычнай працы. Мне пашчасціла. Я магу працаваць інтэлектуальна. Гэта прыносіць мала грошай. So be it. Мне похуй. Я вырас у досыць сціплым асяроддзі, у сціплай сям'і небагатай. Я, ў прынцыпе, прынюхаўся. Таму неяк так. Вище освіта, коли чат ГПТ пише курсову роботу за 5 хвилин. Ну, перебільшення, звісно, але тим не менш. Я згодний абсолютно. Я з гэтым абсолютно згодны. Просто одна справа дыплом просто як фармальнасць, якая дазваляе табе пераходзіць на наступныя нейкія этапы прысвячэння ў гэты культ вышэйшай адукацыі, а іншая справа сам працэс нейкай інтэлектуальнай дзейнасці. І для мяне вось гэты працэс мае каштоўнасць. Гэты працэс і ўсё, што вакол гэтага працэса круціцца. Усе размовы, усе сустрэчы, усе канферэнцыі, усе колы навуковыя. Мне гэта цікава. Пиздзець. Пиздзець гэта ахуенна. Пиздзець гэта цікава. Пиздзець гэта шляхетна. А зарабляць пиздзячы, пиздзюнкаючы сваім ротам проста, гэта яшчэ лепей. Гэта найвялікшы лайфхак сучаснасці. Калі у вас ёсць талент на тое, каб пиздзець гадзінамі, не перастаючы на стрымах і лутаць за гэта грошы, то вы выйгралі ў гэтае жыццё проста найлепшую пазіцыю. Я гэта так бачу. Ну, пока що блядь, складно читати по суржику вашому. Ну, пока що нейробіологія того стоїть. Окей. Як скажеш. Жиза, все життя хейтив йобані автомобілі. А робота в службі підтримки Дніпрових офісах. Інтелектуальна праця. Та не. Офісная праца, яна няшмат адрозніваецца ад працы чыста фізычнай. Яна, ну, па інтэлектуальным
высілку знаходзяцца менавіта прыкладна на ўзроўні тупой фізычнай працы. Таму што нават у тупой фізычнай працы, скажам, на якім-небудзь складзе, я працаваў на складзе, там таксама трэба саабразіць трошкі. Там трэба расставіць прадукты правільна на палеце, там трэба умець распараджацца з гэтым мікрафонікам, з гэтым апаратам, які табе выдаюць, для таго, каб замовы прымаць і завяршаць. Трэба вучыцца кіраваць гэтай тачанкай. То бок там таксама пэўная колькасць навыкаў патрэбная для таго, каб такой працай займацца. А ў офісе, што там, блядь, якія там нахуй навыкі? Просто навыкі любога рандомнага норміса, які скончыў, нават не тое, каб скончыў, хаця б пачаў вышэйшую адукацыю. І то не абавязкова. То бок навыкі там Word, Excel, якога-небудзь PowerPoint, гэта рэчы, якія можна, блядь, па плейлістах на Ютубе вывучыць і ўсё. А то і на практыцы проста ў школе. Гэта, гэта, блядь, 9 клясаў будзе нават зашмат для такой працы ў офісе. А калі ты проста сядзіш у кол-цэнтры нейкім ябаным, то тым больш. Там проста вырашае тое, наколькі ты добра з людзьмі абыходзішся, кантактуеш, наколькі ты гатовы вытрымліваць тонны негатыву ў свой бок, тонны ігнору ў свой бок, прапануючы людзям нейкую хуйню, якую табе сказалі прапаноўваць па тэлефоне. Але інтэлектуальна, калі мы за інтэлектуальную працу гаворым, то гэта ніжэй нават за тую працу на складзе, напрыклад, якую я прайшоў. То бок сядзець у кол-цэнтры гэта варыянт для людзей з яшчэ ніжэйшым IQ. Нават пры тым, што там нібыта больш фізычнай працы. Я падазраю, што і плоцяць на складзе больш, чым у кол-цэнтры. Не, офіс гэта для быдла абсалютна. Вышэйшая адукацыя гэта для кайфа ад жыцця. Ну так. Так і ёсць. А що ти ходив на Уронус в эту году, а то я проїбал і пизда жалею. Я так само проеб, тому що там можна було виступати тільки з готовими даними, а у мене на той момент, коли треба було подаватися, яшчэ їх не було. Тому, пряму удел раз 2 гады атрымліваецца, ён ладзіцца раз у 2 гады. І мне было не до таго трошки, тому што мне трэба было гэтыя самыя даныя атрымаць, я не паспяваў, плюс тут яшчэ сесія набліжаецца, плюс трэба пісаць дыплём, і я просто вырашыў хуй забіць. Я невялікі аматар вось гэтага разрывання сабе ачка, каб ва ўсіх канферэнцыях паўдзельнічаць і ва ўсіх актыўнасцях паактыўнічаць. Я просто стараюся па меры сваіх магчымасцяў, рэсурсаў займацца такой сацыяльнай актыўнасцю, сацыяльна-навуковай актыўнасцю, асабліва улічваючы, што там трэба было заплаціць каля 300 злотых, по-мойму, за удзел. У пизду, блядь. У меня столько няма. Работаю 17 лет в IT, без вышки. Большинство людей, которые просто с вышкой приходили, на собеседование, буквально нихуя из себя не представляли. Ну, вышэйшая адукацыя у IT гэта сумневная рэч, насамрэч. Што такое вышэйшая адукацыя ў IT? У прынцыпе, што гэта за навык такі IT? Не, я, канешне, чуў пра тое, што існуюць такія кодеры менавіта, якія не займаюцца нейкай канкрэтнай галіной, не спецыялізуюцца на нейкай канкрэтнай, не ведаю, в обласці галіне дзейнасці. Яны проста кодеры, яны
сочыць за тым, каб код ён меў адпаведную структуру, каб ён быў лаканічны, каб там карацей я не кодер, я праграмаваннем карыстаюся выключна інструментальна. Ніколі не займаўся менавіта кодзінгам, каб любы код просто прыводзіць у нейкае там не ведаю у нейкі вытвор мастацтва. Не, такога ніколі не было ў мяне, але я чуў пра тое, што такія людзі ёсць. Хаця мне вось здаецца, што гэта хутчэй ужо нагадвае спецыялітэт. Калі людзі проста разглядаюць структуру кода, шліфуюць яго. Чым гэта адрозніваецца ад таго, каб шліфаваць дошкі там, круціць гэтыя правадкі, калі ты электрык. Чым гэта адрозніваецца ад таго, каб закручваць трубы там гэтым гаечным ключом. Для мяне гэта такая чыста тэхнічная праца. Яна не патрабуе вышэйшай адукацыі. Вось гэтую хуйню яе насамрэч можна было спусціць у спецыялітэт. Таму што сур'ёзна. Гэта і не гэта ў традыцыі універсітэту як такога не змяшчаецца абсалютна. Таму што такое класычны універсітэт? Гэта філазофія, гэта медыцына, гэта права, матэматыка. Пад медыцынай можна разумець у прынцыпе ўсе натуральныя навукі, таму што традыцыйна медыкі яны займаліся акурат усім, што было пад рукой, і фізікай, і хіміяй, і біялогіяй, і медыцынай проста у сэнсе прыкладным, каб гэтыя ўсе веды выкарыстаць на практыцы і лекаваць людзей. Ось, таму, у прынцыпе, за вышэйшую адукацыю, што я ўспрымаю, гэта натуральныя навукі, фізіка, хімія, біялогія, медыцына, гэта матэматыка, якая не з'яўляецца навукай, але пры гэтым з'яўляецца універсальнай мовай навукі. Філазофія, туды ж, вельмі такая сястрынская дысцыпліна з матэматыкай. Хаця, наколькі я ведаю, філазофія, яна цалкам да матэматыкі ніяк не зводзіцца, хаця былі такія спробы ў 20 стагоддзі, каб прывесці ўсё ў нейкую адзіную сістэму коардынат. Вось аналітычныя філозафы розныя гэтым спрабавалі займацца, па-мойму, Фрэге канкрэтна, але магу тут памыляцца, я не філозаф. Не атрымалася гэта, таму дзве асобныя дысцыпліны. Што яшчэ? Права і тэалогію. Тэалогію таксама можна сюды дадаць. Вось 5 класычных накірункаў. Усё, што тычыцца там паліталогіі, ебаной, сацыялогіі, псіхалогіі, кодзінгу, сюды ж гендер-стадіс усялякія, хаця гэта таксама сацыялогія. Якія яшчэ такія смеццевыя кірункі? Кіраванне, бізнес, усё гэта не вышэйшая адукацыя. Гэта проста кірункі, якія спецыяльна адкрываюцца ва ўніверсітэце, каб зарабляць грошы на гоях. Я гэта так бачу. А так, нейкія асноўныя навыкі кодзінгу таго ж самага, яны неабходныя любому сучаснаму спецыялісту, чым бы вы ні займаліся. Але гэта не азначае, што ўсе абсалютна робяцца праз гэта айцішнікамі, нейкімі кодзерамі. Не, проста, ёсць нейкая спецыяльнасць, напрыклад, неўрабіялогія, і ў эксперыментах у неўрабіялогіі або ў апрацоўцы даных, якія я атрымліваю ў неўрабіялогіі, я выкарыстоўваю метады статыстыкі, метады праграмавання, таму што, часта атрымліваецца так, што твой дызайн эксперыменту, ён ніякім чынам не кладзецца на ўжо гатовыя інструменты, у тым ліку інструменты статыстыкі, і табе прыходзіцца іх ствараць самому. І найлепшы спосаб гэта зрабіць, гэта менавіта, што код. Асабліва ў часы, калі гэты код табе можа напісаць чат GPT. У гэтым сэнсе, канешне, мы ўсе навукоўцы, дахуя праграмісты. Але праграмаванне тут не выступае нейкім асобным накірункам, хутчэй проста навыкам, адным з вялікай іх колькасці.
Працаваў у кал-цэнтры і давялося амаль адразу сысці, бо гэта чысты брэйн-рот. Не ўсялякая офісная праца такая, канешне, але размаўляць па скрыптах і слухаць тупых бабак – гэта стагнацыя для башкі. Ну так. Плюс тэалогія до класычнага універу. Так, я яе залічыў. Ты або праслухаў, або напісаў паведамленне перад тым, як я яе назваў. То бок, медыцына ў сэнсе ўсе натуральныя навукі, філазофія, матэматыка, права, тэалогія. Вось 5 рэчаў, якія я прызнаю за вышэйшую адукацыю. Вось гэтая пяцерня людзей, якія ніколі не будуць зарабляць і якія могуць толькі свой пісюн, пацерабіць па выніку атрымання дыплому па гэтых спецыяльнасцях. То бок гэта адначасова адзіныя кірункі, якія я прызнаю за вышэйшую адукацыю і пры гэтым кірункі, пасля которых вы цалкам магчыма ніхуя не будзеце зарабляць. А магчыма і будзеце, таму што яны зноў ж такі дазваляюць вам развівацца у шматлікіх кірунках. То бок у рамках медыцыны вы можаце быць, то бок хімію вы, напрыклад, атрымалі адукацыю ў хіміі. Ідзеце працаваць у якую-небудзь фармкампанію і робіце там дахуя грошай. А можаце пайсці ў навуку як хімік і ніхуя не зарабляць грошай. Таксама варыянт. Як вам больш падабаецца. То бок калі ў вас заможныя бацькі або ёсць нейкая іншая крыніца даходу, то вам жа похуй, па ідэі, павінна быць. Ці вы як навуковец зарабляеце грошы, ці не. Для вас гэта проста фан. Вось тое ж самае з правам, тое ж самае з філазофіяй, матэматыкай, тэалогіяй. Тэалогію ты скончыў і нібыта. Хуй да ніхуя, што гэта такое? А ў прынцыпе-то яна блізкая да філазофіі, то бок ты можаш тэарэтычна пайсці ў юрыспрудэнцыю, ты можаш пайсці зрабіць сабе рэлігійную кар'еру. Шмат ёсць варыянтаў. У рэлігійнай кар'еры не тое, каб шмат плоціць табе. Але зноў ж такі, калі ты тэолог, калі ты хочаш рэлігійную кар'еру, часта гэта маецца на ўвазе менавіта ў хрысціянскім рэлігійным свеце, то, нахуя табе грошы, ты ж хрысціянін, Так, чыста там на бульбачку, на сала і ўсё. Хату здымаць. Навошта табе яшчэ? Навошта табе больш? Гэта не па-філязоўска неяк, не па-хрысціянску, не па-тэалагічнаму, не па-нашаму. Прывітанне, USLS. Што наконт інжынерных спецыяльнасцяў? Залежыць. У Беларусі, напрыклад, інжынерныя спецыяльнасці азначаюць, што ты проста рыхтуешся ісці на завод, круціць нейкія балты і баны. Гэта таксама праца нізкаінтэлектуальная. Але калі ты маеш на ўвазе інжынерныя спецыяльнасці ў сэнсе заходніх інжынерных спецыяльнасцяў, то яны цалкам падпадаюць пад кірунак медыцына, то бок натуральныя навукі. Ты як інжынер проста навучаешся выкарыстоўваць фундаментальныя навуковыя веды для стварэння нейкіх тэхналогіяў. І гэта могуць быць тэхналогіі як у біялогіі, так і ў хіміі, у фізіцы, у любой галіне. То бок можна сказаць, што біятэхнолог, ён з'яўляецца біялагічным інжынерам. У гэтым сэнсе інжынерыя, канешне, з'яўляецца часткай класычнай вышэйшай адукацыі. Безумоўна. Ой, запиздзеўся я, мне трэба сабе наліць кока-колы. Напішыце што-небудзь у чаце цікавае. Або проста зараз працягнем глядзець відосы. Абасрыце маю пазіцыю. Давайте, сацыёлагі, псіхолагі, пішыце, бамбіце, што вы як неродныя. Давайте, я не лішу вашыя дысцыпліны вышэйшай адукацыі. То бок, калі вы атрымалі па іх нейкі дыплом, вы не атрымалі вышэйшай адукацыі з майго пункту гледжання, Вы і сацыялогія гэта не навука, і псіхалогія гэта таксама не навука. І, паліталогія гэта не навука. І... Вось.
И история, блядь, не наука. Смоктать хуй, блядь. Давайте, бомбите, блядь, в чате. Я буду за вами спрашаться, блядь. Хуесосы, нахуй. Гуманитары ебаные, блядь. У, суки, блядь. Чекайте, зараз прийду. Так. А ти якою мовою програмування користуєшся в праці Python, MATLAB чи щось інше? І чи реально надо уміти щось кодувати, чи курс з УЙ і чат ГПТ хватить? Я користаюся чим прийдеться. Python, MATLAB, R. R, до речі, користаюся значна радзей. З таго, што я бачыў, R гэта такая утыліта для бумераў. То бок, у прынцыпе, ўсё, што робіць R, робяць ужо гатовыя утыліты тыпу статыстыка, тыпу якія там былі Orange, розныя іншыя. MATLAB, по-моему, таксама статыстыку робіць неблагую. Ну, вось я карыстаюся па сутнасці MATLAB для таго, каб пісаць скрипты, скажем так, для апрацоўкі даных і для таго, каб задаць умовы ў эксперыменце, таму што ў нас там звязана, карацей, нашая... Толькі я не памятаю ўжо. У нас, карацей, у эксперыменце неўрабіялагічным, які я раблю, ёсць падзел паміж MATLAB і Python. Я толькі забыў цяпер, я просто даўненька ўжо не рабіў сам гэтыя эксперыменты, забыў канкрэтна у якой з гэтых моваў, што канкрэтна мы рабілі. Вам памятаю, што ў адной мы усталёўвалі параметры светлавых такіх сігналаў, якія мы падавалі на вочы пацуку.
а у іншай канкрэтна, по-мойму, мы запускалі паслядоўнасць гэтых сігналаў. Неяк так карацей, я ўжо не памятаю. А зараз я MATLAB карыстаюся для таго, каб апрацоўваць менавіта даныя, якія я атрымаў. То бок гэта чыста такая чарнавая праца насамрэч з гэтым праграмаваннем у неўрабіялогіі, але прыдатная, таму што часта ніякіх гатовых інструментаў не існуе, бо эксперыменты занадта нестандартныя. Ось. Наколькі табе хопіць курсаў з уёту, хуй ведае. Насамрэч, гэтыя курсы, яны хутчэй існуюць, каб даць табе нейкую аснову, базу, а вучыцца сапраўды праграмаванню ты будзеш ужо на практыцы у сваіх эксперыментах канкрэтных. І там ты найбольш навыкаў набудзеш працы ў гэтых мовах, чым проста на нейкіх там курсах. Хаця я прайшоў, у нас быў курс Pythonu, цэлы год трываў, з MATLAB адзін семестр таксама быў. Вось, але б я не сказаў, што... Я б не сказаў, што гэта абсалютна неабходныя курсы. Мне здаецца, дастаткова зразумець, як працуе прынамсі адна з моваў праграмавання, каб ужо пачаць арыентавацца ва ўсіх іншых. Асабліва з дапамогай чату GPT. То бок, вывучыў ты нейкі Python, і ты, ў прынцыпе, ўжо разумееш, як працуе і MATLAB, і R. Там ёсць свае нюансы, але яны досыць хутка схопліваюцца і не выклікаюць праблемаў. Асабліва ўлічваючы, што ты так ці іначай проста будзеш піздзіць код або з чату GPT, або з якіх-небудзь адкрытых рэсурсаў, і максімум яго як-небудзь дашліфоўваць да сваёй працы. Ты не будзеш пісаць цэлы код, блядь, з нуля, хутчэй за ўсё. Ну, прынамсі, як на ўрабіёлях. Про історыю ЗАЙВ было. Што такое ЗАЙВ? Але судзячы па сумным смайліку, я раблю выснову, што у чаце ў нас з'явіўся спадар-гісторык, якому не спадабалася моя пазіцыя або ссыканне, блядь, людзей з гістарычнай адукацыяй. Так, як магістр права згоден з тваёй пазіцыяй. Ну, правильно, блядь, ты ж магістр права, а не гісторыі, там, не паліталогія. Яшчэ б ты быў не згоден з маёй пазіцыяй. Я ж яе, блядь, я ж твою адукацыю увазнёс у гэтай іерархіі вышэй. Таму я б здзівіўся, калі б ты быў не згодны з маёй пазіцыяй. Мабыць, толькі пра псіхолагаў дарма ты так. Не, ніхуя. Ёсць клінічны накірунак, які на медыцыне вывучаецца, не псіхіятрыя, а ёсць факультэт піздзежа на кухні. Гэта трэба разбірацца. Таму што, напрыклад, у нас ва універсітэце, да і ў прынцыпе на большасці, мне здаецца, універсітэтаў у свеце, псіхалогія чыста генеалагічна выходзіць з факультэту філазофіі. І пры гэтым спрабуе рабіць сябе нешта кшталту навукі. І гэта атрымліваецца звычайна досыць хуёва. Я не маю прэтэнзіяў да когнітыўных неўрапсіхолагаў, так назовем гэта. Людзей, якія займаюцца даследаваннем мазгоў чалавека ў кантэксце ягоных паводзінаў. Але ўсё, што тычыцца такіх больш сацыялагічных аспектаў, таго, каб даводзіць, што насамрэч асноўнымі матывамі чалавечага захавання з'яўляюцца не гены, не ягоныя мазгі, а менавіта нейкія ягоныя сацыяльныя стасункі, то тут адразу я выключаюся і кажу спірдаляй на Украіны. Або, прынамсі, спірдаляй до філазофіі. Але, ў прынцыпе, да псіхалогіі я стаўлюся так, на паўшышачкі. То бок, частку псіхалогіі можна проста залучыць да неўрабіялогіі і, адпаведна, да біялогіі.
А тую частку, якую не можна туды залішыць, можна паслаць нахуй. Напрыклад, сучасных біхевіярыстаў можна проста пасылаць адразу ў пізду, якую да гэтага трахнулі досуха. Але па пиздежу на кухні ў мяне доктарская ступень тады, без усялякіх дыпломаў. Жиза, зайве лішняе. Ага, окей. Зайве лішняе, але я не історик, я офісне бидло. Ну так що ти вийобуєшся тады? Гісторыкі смактаць, блядь. То бок калі, зноў ж такі, калі гісторык не з'яўляецца паводле сваёй працы прадстаўніком вось гэтага медычнага кірунку, які я апісаў, то ну гэта як хоббі нейкае, ведаеце, сядзець, разбіраць там нейкія чарапушкі, блядь, ракушкі гэтыя, гаршкі нейкія для срання, і потым казаць, што вось глядзіце, у нас этносы фармуюцца на аснове, блядь, гаршкоў, якія яны ляпілі у старажытнасці. Вось, а значыць, гэта былі розныя народы. Вось па-рознаму яны ляпілі свае гаршкі, значыць, гэта былі розныя этносы. І потым з гэтага вырастае уяўленне аб тым, што этнос чалавека, ён мае выключна культурны складнік і ніяк абсалютна не абумоўлены генамі. Адсюль потым выходзяць падобныя ж погляды на расу або субрасы. І я хейтер на гэтага падыходу, у прынцыпе. То бок, калі гісторык не займаецца аналізам папуляцыйнай генетыкі, скажам, і супастаўленнем папуляцыйнай генетыкі з данымі якіх-небудзь гэтых археалагічных выкапняў, то гэта не гісторык, гэта пиздабол. Вось і ўсё. Або у найлепшым выпадку добры журналіст, які праводзіць, скажам, даследаванне ў архівах і на аснове гэтых даследаванняў робіць нейкага роду рэпартаж. Вось. Ён можа быць у выглядзе там доктарскай працы, але гэта ўсё яшчэ проста аналіз дакументаў. Гэта так сабе навука. Немагчыма ў гісторыі правесці эксперымент. Гісторыя за ўсю сваю гісторыю не дала ніводнай тэхналогіі, акрамя тэхналогіі прапагандысцкіх. Але зноў ж такі, прапагандысцкія тэхналогіі, яны прымітыўныя і яны вядомыя чалавецтву ўжо доўгія тысячагоддзі. Тут гісторыкі не ўнеслі, мне здаецца, нейкага свайго унікальнага слова, не зрабілі ніякага ўнёску. Туды ж там палітолягі і іншыя педаркі. Паводзінная псіхалогія раўно хуета. Што ты называеш паводзіннай псіхалогіяй? Біхевіарысцкую псіхалогію? Калі так, то хуета. Калі мы не гаворым пра метадалагічны біхевіарызм, то бок пра тое, што частка старых гэтых яшчэ з пачатку 20-го стагоддзя метадаў, тэхнікаў, такіх біхевіаральных тэстаў, якія выкарыстоўваюцца ў неўрабіялогіі, калі мы не разважаем пра біхевіарызм як частку неўрабіялагічнага эксперыменту, за якой потым павінны ісці даследаванне больш глыбокіх фізіялагічных механізмаў тых ці іншых паводзінаў, то так, гэта хуйня. Я звычайна люблю распавядаць пра модус сацыялагічных даследаванняў. І часткова гэта накладаецца на частку даследаванняў псіхалагічных. Вось як выглядае класычнае біхевіарысцкае або сацыялістычнае сацыялагічнае даследаванне. Вось глядзіце, мы можам правесці даследаванне, якое пацвердзіла б карэляцыю паміж тым, што у сям'і, у якой на палічках дома стаіць шмат кніжак, нараджаюцца і растуць разумныя дзеці. Вось у нас карэляцыя: шмат кніжак на палічцы, разумныя дзеці ў сям'і.
з высокім IQ. Біхевіарыст і сацыёлог якую выснову з гэтага робіць? Што вялікая колькасць кніжак на палічцы прыводзіць да высокага інтэлекту дзіцяці. Я збіўся з думкі, прабачце. Все, я выйшаў зноў на думку. Карэляцыя паміж тым, што ў нас шмат кніжак на палічцы і што дзеці разумныя ў сям'і. Адпаведна, якая практычная рэкамендацыя можа быць ад сацыёлага / біхевіарыста? Калі вы хочаце, каб вашыя дзеці былі разумныя з высокім IQ, купляйце кніжкі і стаўце іх на палічкі. Гэта як выглядае даследаванне сацыёлага / біхевіарыста / левака. Таму што я нагадваю, што найбольш левая дысцыпліна з усіх сучасных гэта сацыялогія менавіта. І далей там псіхалогія таксама недалёка адышла. Як праводзяцца даследаванне ў натуральных навуках? На тым жа самым прыкладзе з кніжкамі і дзецьмі. Біолог мог бы праверыць, ці не існуе якога-небудзь трэцяга фактару, які ўплывае адначасова і на тое, што ў доме будзе шмат кніжак, і на тое, што дзеці будуць разумныя. І гэтым трэцім фактарам з'яўляюцца гены. Генетычная спадчыннасць. То бок, у людзей з добрымі генамі, якія прыводзяць да таго, што ў іх высокі IQ назіраецца, спрыяе таму, што гэтыя людзі купляюць больш кніжак, проста таму, што яны ад прыроды разумныя, і да таго, што яны, перадаючы гэтыя гены наступнаму пакаленню, нараджаюць разумных дзяцей. Адпаведна, справа не ў тым, што ў гэтай хаце было дохуя кніжак на палічцы. Іх магло бы там не быць, а дзеці так ці іначай атрымаліся б разумныя, таму што інтэлект, ён перадаецца генетычна лепей нават, чым узрост чалавека. То бок, верагоднасць таго, што вы будзеце нізкім у сям'і нізкіх бацькоў, яна, блядь, ніжэйшая, чым верагоднасць таго, што вы народзіцеся тупым у сям'і тупых бацькоў. Так. То бок, на ваш узрост, колькі сантыметраў вы будзеце разам з кэпкай, падлягае большай пластычнасці на працягу жыцця, чым інтэлект. І гэта тое, чым займаецца сапраўдная навука. Не проста нейкай статыстыкай, знаходжаннем карэляцыі, а выхадам на наступную ступень. Так, мы бачым гэтую карэляцыю, чым яна абумоўленая. Давайте паглядзім на гены, давайте паглядзім на біялогію, давайте паглядзім на клеткі, давайте паглядзім, блядь, на матэрыяльны субстрат людзей, пра якіх вядзецца гаворка. І апыняецца потым, што ў значнай ступені паводзіны людзей яны вызначаюцца не нейкімі магічнымі сацыяльнымі стасункамі, не тым, у якую школу гэтыя дзеці пойдуць вучыцца, не тым, якія універсітэты яны будуць скончваць, у якім асяроддзі апынуцца. Яны вызначаюцца выключна іхнымі генамі, блядь. Вось і ўсё. І на гэтым паламана столькі, блядь, ужо сацыялагічных і псіхалагічных палак, зброі, што проста ахуець. Коп'яў гэтых самых ебучых. Кожны, блядь, раз.
Шизафрэніі дакладна такі ж выпадак быў, калі першыя тэорыі шизафрэніі, якія прыдумлялі псіхолагі, былі такімі, што у халодных маці, у маці, якія не сочаць за сваімі дзяцьмі, якія халодна да іх ставяцца, дзеці з'яўляюцца з шизафрэніяй. Такім чынам шизафрэнія не мае генетычнай прыроды, мы можам змагацца з гэтай хваробай, проста паляпшаючы умовы нованароджаных дзяцей, прысвячаючы больш увагі таму, каб маці клапаціліся пра сваіх дзяцей. У той момант, калі шизафрэнія, гэта проста генетычная хвароба, блядь. Так, яе можна выклікаць, чалавек з генетычнай схільнасцю да шизафрэніі можа ёй не захварэць, але каб ёй захварэць, патрэбныя гены, якія адказваюць за развіццё шизафрэніі, якія адказваюць за парушэнне развіцця сінапсаў у галаўным мозгу. Без гэтага шизафрэнія узнікнуць на пустым месцы не можа. Вось і ўсё. Была цэлая тэорыя, блядь, псіхолагаў пра матак халадзільнікаў. Можаце загугліць гэтую тэму. І сапраўды гэта абмяркоўвалася на сур'ёзных, блядь, ебальніках. Што давайте, блядь, проста будзем лепей дбаць пра дзяцей, і шизафрэнія будзе пакананая. Апынулася, што ніхуя. Тое ж самае з інтэлектам, тое ж самае з любым іншым аспектам. Ой, псіхалагічна. З аўтызмам, дарэчы, таксама. У мене бацьки низькі, а я високий і тупий. Ну, значить, твої батьки так само тупі. То бок сацыялогія будзе рабіць паверхнасныя вынікі проста на падставе умоўнай карэляцыі, а нармальная навука будзе шукаць тлумачэнне карэляцыі. Так, то бок тое, чым займаецца сацыялогія увесь час, з'яўляецца проста асобнай часткай нармальнай навуковай працы. То бок нармальная навуковая праца заключаецца ў тым, каб правесці нейкую статыстыку, напрыклад, або агляд літаратуры, агляд кейсаў, і потым на аснове гэтага агляду паспрабаваць прыдумаць эксперымент. Прыдумаць нейкі унікальны дызайн, які дазволіць глыбей акунуцца ў праблему, зразумець першапачатковыя прычыны, а не проста нейкія карэляцыі. Таму што, груба кажучы, у нас акрамя карэляцыяў у статыстыцы больш нічога і няма. У нас могуць быць карэляцыі слабыя, могуць быць карэляцыі моцныя, але прычына выніковыя сувязі мы надаем карэляцыям, інтэрпрэтуючы даныя. Гэта заўсёды так. Проста адна справа, калі мы інтэрпрэтуем нашыя даныя ўжо на першай ступені аналізу. Іншая справа, калі мы правялі некалькі ўзроўневы аналіз глыбокі і ўжо на аснове яго надаем нашым карэляцыям такі прычына-выніковы сэнс. Гэта сур'ёзная навуковая праца. Сацыялогія такой сур'ёзнай навуковай працай не займаецца. Я і жонка белая, а наш дзіцёнак чорная. Раса — гэта сацыяльны канструкт. Про качество школы и IQ хорошее исследование как раз в Польше было. Я не в курсе. Я сам-то не спецыялізуюся по IQ. Я хутчэй пераказваю меркаванне найбуйнейшых даследчыкаў у гэтай галіне тыпу таго ж Пломена. То бок каму цікава пра інтэлект, глядзіце Пломена, глядзіце, якія там яшчэ былі цікавыя персанажы з даследавання інтэлекту. Я нядаўна сабе лекцыі захоўваў. Там просто шмат гэтай хуйні. Я ўсё хачу як-небудзь глыбей
акунуцца ў тэму інтэлекту і не атрымліваецца. Я сабе проста углядзець пазней лекцыі гэтыя панакідваў. Буду глядзець. Як так толькі па вярхах прабегся. Бля, ебать, доўга загрузка ідзе. Так, каго я тут сабе захоўваў? Акрамя Пломіна. Мабыць, гэта... А, не, вось. Пломін. Так, Рычард Хайер. Вось ягонае імя забыў. Ну, в прынцыпе, гэта два такія найвядомейшыя даследчыкі інтэлекту. Раю з іхнымі тэорыямі азнаёміцца у першую чаргу. Можаце нават мяне не слухаць, проста іхнія якія-небудзь лекцыі паглядзець, каб атрымаць інфу ад першай крыніцы. А пра матак пасудамоек ёсць тэорыя? Так, ёсць тэорыя пра тваю мамку. Але яна, ведаеш, такога эксклюзіўнага фармату. Яна датычыць таго, якая існуе карэляцыя паміж тваёй мамай і мой пісяй. Маргінез давно сексом занимался. Вось акурат з мамамі вашымі учора сустракаўся з усімі і по чарзе ебаў. Вроде за дослідженням по близнюках генетичний аспект шизофренії, я хз, як це правильно називається, 50%, а от кореляція рівня інтелекту у тих же близнюках 0,7 вроді. Тобто можна сказати, що рівень IQ сильніше залежить від генів, ніж поява шизофренії. Можна, просто треба розуміти, що гэтыя кореляції означають, гэтыя коэфіцыенты. Тое, што у шизофреніі 50% гэтага самага коэфіцыенту спадчыннасці не азначае, што у 50% шизофрэнікаў не было абсалютна ніякіх генетычных фактараў, якія маглі да яе прывесці. Гэта проста азначае, што ў 50% людзей са схільнасцю да шизофрэніі гэтая хвароба не развілася. Вось. Таму што шизофрэнія, яна, дарэчы, ўзнікае ў досыць такім познім узросце. Блядь, я раней пераблытаў слово «узрост» са словам «рост». Узбачаюся, просто ў польскай мове, блядь, взрост — гэта рост, а век — гэта, блядь, узрост. Я меў на ўвазе, калі казаў пра ўзрост, меў на ўвазе рост. Вось зараз кажу пра ўзрост, то бок пра век. І шизофрэнія, яна развіваецца звычайна у той перыяд, калі чалавек пакідае сваё радзімае гняздо і ўваходзіць у нейкае самастойнае жыццё па-за межамі там сваёй сям'і бліжэйшай, сваіх бацькоў. То бок класычны прыклад — гэта калі малады чалавек скончвае школу, паступае ва ўніверсітэт, пачынае там вучыцца, і ў яго развіваецца ў гэты перыяд шизофрэнія. То бок гэта недзе там 18-20 год, 20 плюс таксама. І часта трыггерамі з'яўляюцца стрэс, трыггерамі з'яўляюцца якія-небудзь псіхаактыўныя рэчывы, якія самастойны малады чалавек пачынае спажываць у адсутнасці бацькоў. Нават марыхуана можа зрабіцца такім трыггерам, асабліва калі яна прымаецца неаднакротна.
алкаголь. Ну, карацей, можете просто загугліць фактары рызыкі развіцця шизофрэніі. Гэта так працуе. Але так ці іначай, каб развівалася шизофрэнія, недастаткова гэтых фактараў. Павінны быць гены, на якія гэтыя самыя фактары будуць дзейнічаць. Без іх ніхуя не атрымаецца. Немагчыма просто ўзяць абсалютна здаровага чалавека і развіць у яго шизофрэнію. Ну, хіба што не ведаю, настолькі аб'ебошыць яго рэчывамі, каб у яго у сталым узросце мозг пачаў змяняцца настолькі, каб ён пачаў, выглядаць як шизофрэнічны у параўнанні з нармальным. То бок там памяншэнне белага рэчыва ў мазгах, павелічэнне гэтых страўнічкаў, то бок, ну, фактычна вынішчэнне нервовай тканкі, гэта парушэнне сувязяў у мазгах. Не ведаю, нават у такім выпадку, хутчэй за ўсё, там не было б класычнага вось гэтага спектру негатыўных сімптомаў, пазітыўных сімптомаў, когнітыўных сімптомаў. Яны досыць характэрныя. Каму цікава, можете паглядзець маю лекцыю па шизофрэніі, на канале ляжыць. Яна не выглядае як проста пазітыўныя сімптомы таго, што чалавек мае галюцынацыі. Там звычайна слыхавыя галюцынацыі. Гэта яшчэ і пэўны спектр когнітыўных парушэнняў. Таго, што чалавек, напрыклад, не разумее прымаўкі. Вось, не плюй у калодзесь, прыгадзіцца вады напіцца. Скажаш такому чалавеку, ён не зразумее. Скажаш чалавеку палічыць, вырашыць якую-небудзь простенькую матэматычную задачу, ён таксама не справіцца. Ну, такія чыста когнітыўныя сімптомы. Каб іх выклікаць, ну, не ведаю. Карацей, ну, чыста тэарэтычна, нібыта гэта магчыма. Але гэта вы ведаеце, як ёсць розніца паміж хваробай Паркінсона і паркінсанізмам. Хвароба Паркінсона, яна палягае ў тым, што ў нашай чорнай субстанцыі ў сярэдніх мазгах паміраюць неўроны, якія адказваюць за каардынацыю рухаў. І таму чалавек з хваробай Паркінсона, у яго рукі трасуцца, у яго камянее твар, таму што там таксама парушаецца праца мімічных мышцаў і такая тыповая каменная мышачная маска з'яўляецца. Вось хто глядзеў відосы з Жакам Фрэскай, з ягонымі ахуительнымі загадкамі, той памятае, як гэта выглядае. Просто такая малпія ебала. Гэта хвароба Паркінсона, таму што ў яе ёсць не толькі пэўны спіс сімптомаў, але яшчэ канкрэтная этыялогія. А паркінсанізм – гэта сімптомы, якія характэрныя для хваробы Паркінсона, то бок трасучыя рукі, там, каменная ебала, і пры гэтым мы не ведаем, ці гэта з'явілася прадуктам, вынікам таго, што ў чорнай субстанцыі паміраюць неўроны. Так? То бок мы кажам пра паркінсанізм у такім выпадку. Гэта, напрыклад, які прыклад тут можна было прывесці такога паркінсанізму? Блін, я на нейкіх папярэдніх трансляцыях узгадваў нейкія станы падобныя, якія праяўляюцца паркінсанізмам. Зараз нешта не прыгадваю. Не ведаю, ну, допустим, у алкаголікаў рукі трасуцца. Гэта можна назваць паркінсанізмам. Чаму б і не? І гэта вынікае не праз тое, што ў іх неўроны памерлі. Хаця гэта і таксама магчыма. Не, зараз не прыкіну, якая можа быць іншая прычына паркінсанізму, якая-небудзь іншая хвароба. Але спадзяюся, вы зразумелі канцэпцыю, што ў нас ёсць
хвароба Паркінсона, калі ў нас этыалогія і сімптомы супадаюць, і паркінсанізм, калі толькі сімптомы супадаюць, а этыалогія можа быць і іншая. Вось тое ж самае з шизофрэніяй. Калі б мы маглі выклікаць шизофрэнію штучнымі метадамі, то не факт, што гэта была б менавіта шизофрэнія з такім же самым фундаментальным механізмам. Магчыма, гэта проста былі падобныя сімптомы. У Пломіна ж былі тэйкі аб тым, што магчымая верхняя планка інтэлекта спадкуецца ад бацькоў, так? Не толькі верхняя, ніжняя таксама. У прынцыпе, дыапазон IQ твой. Як і усе прызнакі фенатыпічныя, яны перадаюцца ў спадчыну, наследуюцца менавіта па такім прынцыпе, што ты не атрымліваеш літаральна тыя ж самыя прызнакі, якія былі характэрныя для тваіх бацькоў. Ты атрымліваеш гены пэўныя, якія прайшлі праз рэкамбінацыю, якіх ты маеш ад кожнага твайго бацькі па палове. Дык яшчэ гэтыя самыя гены, развіваючыся ў пэўным асяроддзі, у тым ліку ў асяроддзі іншых генаў, забяспечваюць табе развіццё пэўнага спектру фенатыпу. Спектру. То бок гэта і ніжняя мяжа, і верхняя мяжа. Вось, дзве мяжы. Просто умоўна кажучы, калі мы кажам пра рост, гэты самы дыапазон шырокі, нават калі ў цябе гены адны і тыя ж, ты калі хуёва харчуешся, то твой рост будзе нізкі. Калі ты добра харчуешся з тымі ж самымі генамі, рост будзе вышэйшы. А ў выпадку інтэлекту дыапазон вузкі. Можна змяняць сітуацыю ў маладым узросце, у падлеткавым узросце, калі мазгі з'яўляюцца плястычнымі яшчэ. Калі яны яшчэ здольныя на фармаванне вялікай колькасці новых сувязяў. Там IQ можа вагацца у маштабе некалькіх пунктаў IQ. Але калі чалавек там, скажам, у 25 год мае ўжо цалкам сфармаваныя мазгі, там калі міелінізацыя скончылася, то бок вытварэнне таких аслонак спецыфічных для нейронаў, якія забяспечваюць электрычную ізаляцыю і хутчэйшую перадачу сігналу. Вось калі гэты працэс скончваецца, ён, па-мойму, там да 25 год трывае яшчэ ў лобных долях і, ў прынцыпе, у асацыятыўных частках нашых мазгоў, такіх найбольш складаных. Вось калі гэты працэс завяршаецца, IQ такім дзіўным чынам пачынае просто максімальна нагадваць IQ бацькоў гэтага арганізму. То бок дыапазон, ён таксама з узростам звужаецца. І пасля 25 год ваш інтэлект будзе у яшчэ большай ступені падобная на інтэлект вашых бацькоў. Там, па-мойму, каэфіцыент даходзіць ці то да 0,8, ці то нават да 0,9. То бок разумееце, наколькі гэта сур'ёзная хуйня. Наколькі маленькія, неістотныя змены мы можам прыўнесці ў гэтую сістэму, скажам, чытаючы кніжкі, атрымліваючы вышэйшую адукацыю. Інтэлект, менавіта тое, што мы называем інтэлектам у рамках даследаванняў інтэлекту, G-фактор, ён ужо амаль не змяняецца, калі вы 25+. Хаця нешта я чуў наконт выкарыстання транзіторнай магнітнай стымуляцыі, і што нібыта яна эфектыўна падвышае IQ. Але я не глыбока ў тэме, лепей самі загугліце. То бок наконт наатропаў усялякіх, якія нібыта падвышаюць вашу канцэнтрацыю, увагу, інтэлект, гэта адразу ў пізду, гэта ўсё не працуе. А вось транзіторная магнітная стымуляцыя, не транзіторная, транскраніальная магнітная стымуляцыя, гэта рэч, якая працуе. Але ў яе ёсць там некаторыя
побочные эффекты. Ну, карацей, самі загугліце, пачытайце. Я не спецыяліст. Доўга ж стрым будзе? Да яшчэ хвілінаў 45 прыкладна. 50 нават. Так, ну што ж, спадарства, вяртаемся да размовы пра нашага сённяшняга і беларусіка. Таму што я больш паведамленняў пра інтэлект, пра шизофрэнію ў чаце не бачу. Давайте. Только надо банку создать в телефоне. Ну, там есть у нас такая штука. Я уверен, что накидать 30 тысяч это 300, грубо говоря, 30 тысяч рублей это 300 тысяч, 350 тысяч гривен это 4 тысячи долларов. Я думаю, за 20 минут. А мне пришлют видосик, как это происходит. Давай еще последний вопрос. Как вы думаете, война скоро закончится или нет? Нет. Transcranial Magnetic Stimulation, так, это и она. Все. Хотя, мало ли что сейчас, по новостям, телевизор же смотришь. Конечно. Но пункт 3 никто не отменит. Ты же понимаешь, про что бы они не допи***. Это я говорю, Трамп и этот... Это Трамп и Иисус Христос. Вот этот вот. Пункт 3 тебя будет ждать. Всегда. Моя программа работает, я плачу деньги за информацию, которая позволяет убивать их и помогает нашим силам обороны Украины. Поглядите на ягоны задоволений твар. Держать. Як же ось якую емоцію ви бачите на гэтым ебальніку? У прынцыпе, ці бачыце вы хоць якую-небудзь, будь-якую эмоцыю оборону. Ці гэта просто, блядь, камень з вачыма? Программа работает, на меня выходят, это сейчас текст больше для наших, на меня выходят, как бы это сказать дипломатичней, люди из армии РФ, которые сообщают, мы здесь будем нападать, мы здесь будем штурмовать, вот здесь накопилось столько людей, вот здесь столько людей. Эти люди дают там стримы смотреть, всякое такое. Это очень помогает нашим силам обороны. Поэтому два варианта. Либо вы это из каких-то там моральных там побуждений будете делать, или же за деньги. И один, и второй вариант меня устраивает полностью. Поэтому первая ссылка в закрепленном комментарии – это ссылка про мою программу. Безопасность людей, которые работают со мной, на первом месте, поэтому для этого я сделал VPN, с помощью которого они могут со мной созваниваться, потому что в недостороне России уже не работает ни хуя. Ни YouTube, ни WhatsApp, ни Telegram. В курсе, да? Вы туда же идете. Да, вторая ссылка. Ну, покуль что мы туды не идем, покуль что россияне, блядь, идут до нас. Как користатися интернетом. Это мой VPN-сервис, мой личный. Я там отвечаю в саппорте, голосовые. Не пишите туда на тему пленных, потому что буду банить. И третья ссылка, мой телеграм-канал, на котором я гоню и выкладываю вот эти вот эксклюзивные видео. А это видео будет лежать всегда. И твои дети будут знать. Дети. Что ты пошел. Страну. Дети. Так, дети, яких ты приедешь, блядь, трахать у свою РБшечку, яны будут ведать. Как оккупант. За то, чтобы не сидеть в тюрьме. И этот ролик будет там лежать всегда. Если его заблокируют, он мигрирует на канал NotDead. Если заблокируют на NotDead, он мигрирует на другой канал. Информация должна быть в публичном доступе. Услышал? Да. Еще вопросы есть? Нет. Никак нет. По традиции у нас военнопленный, а это ты.
Если хочет, обращается к гражданам РБ. Ну, обычно к землякам. Надо идти на войну, не надо идти на войну. Что делать, что не делать. Так, давайте, громадяне РБ у чаце. Навострылі вушки. Заднія рады падрыхтаваліся. Слухаем, слухаем. Гэта зварот да вас. Усе гатовыя? Плюс у чат, хто гатовы. Мінус, хто... Каму яшчэ патрэбны час там. Бахнуць этанолу, напрыклад. Дунуць. Закінуць марку ЛСД, каб лепей успрымаць гэтую тыраду, якую мы зараз пачуем. Я калі што упершыню гляджу відэа, я не ведаю, што там зараз будзе, але прадчуваю контент. Бля, как же ему похуй, это ж буквально как со стенкой разговаривать. А магчыма, гэта не сапраўдны беларус, яго просто там намалявалі. Гэта анімацыя. Анімэ. І мы зараз з вами глядзім першае украінскае анімэ. Готовая? Блять, затрымка ахуеўшая, канешне, на ютубе. Але я дачакаюся. Я вас усіх дачакаюся. Заодно нагадаю ставіць падабайкі. Стаўце падабайкі на трансляцыю. Гэта важна для прасоўвання. Так, готовы. Давайте, слухаем. Украинцы так само. Украинцы упитываем. Не надо идти на войну. Чего? Это все? Да ладно тебе. Надо дружно жить. Сказал чувак, который не знал, что... Ебать. А война вообще когда началась? Олег будзе на стриме? Не, сёння думаю, не. Мы сёння толькі відосы глядзім. У наступный раз. 14 года. Угу. Хоть это знает. Это ты в плену узнал? Нет. А про 14 год ты откуда знаешь? Все говорили. Все кто? Ну, знакомые. Пакуль пиздили у окопе, распавялі. Угу. 14 года началась, а то, что с 22-го по Гомельской трассе техникой, он почему-то не знает. Хочешь курить, кури. Что, Бля, ебать, он просто... Это просто нахуй... Это просто нахуй человек-машина Делами 3. Просто поглядите. Яму сказали палить, и он взял, запалил. Блять, я цалкам допускаю, что он насамрэч ніколі не паліў у сваім жыцці, але яму сказали запалить, и он таки, ну ладно, типу. О, да, зраблю выгляд, быццам бы для мяне гэта штодзённая дзейнасць. Что? Не так интервью пошло, как ты думал? Ничего. А что ты реально не хочешь позвонить домой? Ну, что мы не переживали. Да еб... Мы же смирились Мне уже. не чисто интересно. Сколько ты уже с ними не разговаривал? 17 сентября. На момент 17 сентября мать знала, что ты на войне? Брат Маргине затрапіў у полон. Блять, ты сур'ёзна? Чал. Нет, моя сестра только знала. Она им не говорила. Прыглядзіся нахуй да гэтых броваў. Ты бачыш гэтую хуйню? Вось паглядзі на мае і паглядзі на ягоныя, сука, блядь. Рэалітэ. Я ўпэўнены, што сам ты, блядь, ёбаны хачонак нейкі беларускі. Татарын. Такі ж самы, як сённяшні персанаж нашага, блядь, госць стрыму. Вось гэта ты, рэалітэ, паглядзі. Прабач, што паказваю люстэрка зараз, але паспрабуй параўнаць гэтую хуйню, секундачку. Паспрабуй параўнаць гэтую хуйню
З маімі вачыма. Вось калі я... Так. Як мне... Так, бліжэй. У бок. Вось гэта нагадвае мяне, шаноўныя. Я так выглядаю, по-вашаму? По-моему, гэта ты, Реаліте. Я самы белы, у прынцыпе, з усіх прысутнічаючых на трансляцыі. Ну дык я не вінаваты, што твою маму ябалі розныя мужыкі. А твою маму не ебали розныя мужыкі? Дзіўны ты, Реаліте. По-твойму, я не мужик? Ці што? Я ж ебал твою маму, правильно? Да, пизда. Хто лічыць, што я выглядаю як чалавек злева, павінны заплаціць штраф у 5 еўра. Спасылки в описании. Меня мама девственница. Мама девственница, то бок... То бок яна тебя народила праз задницу, ці што? Як гэта працуе? Ну, я думаю, Дарэчы, вось гэты чорна-белы фон, гэта як карацей у Better Call Saul. Апошні сезон, некалькі серыяў. Вось. Сиквел. маме тоже. А что она говорила? Где ты? Что ты? Вось персонажа на экране таксама маці праз сраку нарадзіла походу. Вось ён і не хоча з ёй размаўляць больш. Кому? Матери. Я ничего не говорю. А ты последний раз когда с матерью разговаривал? В сентябре тоже. Что ты ей говорил? Что в Москве на работе. Прошел октябрь, ноябрь. Не, я спадзяюся, там у каментах карацей прыйшла ягоная мама, кажа: блять, ягоная мамка, блять, пожалуйста, пожалуйста, я вас прошу, я ягоная мамка, я народила его про задницу, блять, я вас прошу, коли ласка, пожалуйста, позязя, я вас прошу, мистер Хохол, я прошу вас, я мамка этого пидораса, коли ласка, прошу, забейте его нахуй там, захуярьте в своей пепельнице с пыпой, разъебашьте ему голову, просто я не могу бачить больше этого выродка, я народила его просаку, прямо в унитаз, и он там ляжаў некалькі дзён, таму што у нас не працуе каналізацыя. Калі ласка, захуярьце яго, зрабіце тое, на што нашай сям'і не хапіла духу. Я спадзяюся, недзе тут можна сустрэць такі каментар, іначай жыццё гэтага чалавека злева было прожытае дарма. 2 месяца от тебя ни слуху, ни духу. А ну посмотри мне в глаза. Паша, ты в чистом виде. Знаешь, почему ты не хочешь звонить? Цікава, што ж ён там сказаў за гэтымі пікамі? Почему? Угадай. Ну, точнее, ответь на вопрос. То, что ты придумал себе, чтобы не переживала, это... Я на самом деле, чтобы не переживал. Ну, вдруг они реально смирились с этим, что я им не звоню. Ну, и все, позвоню, они еще больше будут переживать. Сказать тебе правду, почему ты не хочешь звонить? Давайте. Потому что тебе страшно. Ну, а чего мне страшно? Я не знаю. Или стыдно, или страшно. Ну, хутчэй першае. Хаця... Чтобы не переживали. Они и так по-любому переживают. Поэтому пусть мучаются дальше. А нет, вдруг они уже смирились с этим. А тут позвоню, еще может хуже сделаю. Ну да.
Так они тебя похоронили, потом... Блять, вось насамрэч я бяру ўсе свае словы назад наконт біхевіярызму, наконт вось чалавека машын. Гэта рэальны прыклад чалавека, які працуе як вось ведаеце, па тэорыі Паўлова проста, як скіннераўскі такі механізм чыста біхевіярыстычны. То бок ёсць нейкі стымул, які паступае ў нервовую сістэму. Гэты стымул праходзіць па шэрагу нейронаў і выходзіць вось як выходзіць на гэты эфектарны нейрон фінальны, які прыводзіць гэтую сістэму ў рух. Вось абсалютна рэфлекторная люстраная сістэма. То бок паступіў нейкі сігнал, стымул, всё, адказ. Далей цішыня. Ніякіх працэсаў унутры не адбываецца. Наступны стымул, наступны адказ. І я бяру свае словы назад. Вось для такіх людзей тэорыя Скіннера, тэорыя Паўлова, яны абсалютна цалкам спрацавалі б. Так, я абасраўся. Ёсць насамрэч такія жывыя арганізмы, якія цалкам паддаюцца тлумачэнню з пункту гледжання біхевіярызму. Так. Ну, бля, калі яму з такімі брывамі, яму жыць не сорамна. Асуджаю расізм. 9 дней отгуляли. Нормальные у меня бровы. Потом 40 дней отгуляли. Да, есть же у вас эти все обычаи? У нас 30 дней. 30 дней? Не. 9 и 30, да? Да. А тут мама, я живой. Да? С циклоты, Паша. Уходишь от проблем. И проблемы будут развиваться по самому худшему сценарию. Я знаю. Не. Мы гэта нарэшце даглядзелі. Олег біяхіявярыст, ты неправильно пішаш. Ну, не тое, каб гэта для цябе навіна, але ты неправильно пішаш. Правильно, біхевіярыст. Жыве крыве, жыве вечна. Умры Беларусь. Умры назаўсёды. Гэта вы правильно, спадарства. Даглядзелі нарэшце гэтае інтэрв'ю. Але гэта не апошні відос з другой чаргі. У нас тут яшчэ адзін ёсць. Вось, але ва ўсялякім выпадку дзякуй за замову гэтага відэа. Вось, мы з ім расправіліся. Наступнае відэа. Я не ведаю, по папярэдняму відэа нібыта ўжо няма чаго сказаць. Усё было сказано падчас прагляду на працягу 2 стрымоў. Просто на экране не беларус. Таму што беларус гэта статус высокі, эксклюзіўны. А усялякіх шырокабровых підарасаў мы ў беларусах бачыць не хочам. Біхевіярыст неправільна. Няхай жыве магутны смелы наш крывічанскі вольны дух. Штандар наш бел чырвона-белы, пакрый сабой народны рух. Так, люблю рухацца з народам. Так, ну что ж, у нас наступное видео с каналу Белсат Ньюс. Называется «Бабарыка. Про совесть с Россией. Выборы 2020 и Лукашенко. Сына Эдуарда у закладниках и Колесникову». Так. 20 хвилинов замовлено. А відео ідзе 22 хвилины 55 секундаў. Таму як бы можете яшчэ накидать. Калі хочаце. Гэта відос па другой. Актуальная чарга другая. Олег лічыць, што ён расавачысты. Ну, пытанне.
Олега зараз на стрыме няма, калі што, і я не Олег. Магчыма, для цябе гэта таксама сюрпрыз, але я не Олег. Я Маргінез. Колькі каштуе замовіць відео? Вось праходзіш у апісанне трансляцыі, і там усё напісана. Замова відэа называецца. І там цэннік. А яшчэ там знаходзіцца спасылка на Google Doc з актуальнымі чэргамі. То бок там першая, другая. У першую чаргу мы глядзім відэа з чаргі з вышэйшай лічбай. То бок спачатку ідзе трэцяя, потым другая, потым першая. Таму ты бачыш шмат відэа ў першай, менш у другой, ну і на дадзены момант у трэцяй пуста. І калі ты замовіш нешта па трэцяй, мы паставім гэта адразу. Менавіта таму за трэцюю ты плоціш больш. Ну вы падобны адзін на аднаго. Так, і на цябе мы таксама падобныя, мы з адной сям'і, усе браты підарасы. Табе ўвогуле можна данаціць з РБ? Ты шо ёбнуты, блядь? Мне нельга пісаць з РБ нават. Блядь, не пішы нахуй на гэтым канале нічога больш. Я экстрэміст, блядь. Лезь не тэрарыст, нахуй. Пиздуй з каналу. Долбоёб, блядь. Якой нахуй Беларусі, алё? Я, блядь, я ў ахуе. По інтэлектуальным параметрам. Ці прыедуць? Прыедуць, блядь, канешне прыедуць. Нават за паведамленне ў чаце могуць прыехаць. Не тое, што, блядь, за донат. Блядь, беларусы, аб чым вы думаеце, нахуй? Вось у мяне адно толькі пытанне. У якім свеце вы жывяцё? Што ў 2026 годзе вы ўсё яшчэ думаеце, што на канал па тыпу майго можна бяспечна дасылаць грошы? А табе можна данаціць з РФ? Можна. З РФ усё можна. З РФ можна абсалютна ўсё. Я даю згоду, даю установку. Насамрэч беларусаў нічога не вучыць. Абсалютна. Двадцатый год, 22. Ты навіны хоць чытаеш калі-небудзь? Вось ладно я не чытаю навіны, напрыклад. Але я і ў РБ не жыву. Я жыву ў Польшчы. Я цікаўлюся навінамі ў Польшчы у большай ступені, чым навінамі ў РБ. Так працуе міграцыя. Але ты нібыта жывеш у РБ. Схуялі, ты ведаеш пра РБ менш, чым я. Блядь. Схуялі ты у мяне пытаеш, ці можна з РБ данаціць мне на канал? Чаму гэта я, жывучы ў Польшчы, блядь, павінен тлумачыць табе, што данаціць на любы контент на беларускай мове, асабліва палітызаваны контент на беларускай мове, з РБ небяспечна. Цябе пасадзяць на бутэльку або на бульбу. І не маленькую бульбашку такую, кіт, блядь, бульбу, а на вялікую бульбяціну, з якой робяць картоху фры у Макдональдсе. Вось на такую, блядь, велізарны, блядь, шар для боулінга пасадзяць твою тонкую дупу, калі будзеш данаціць мне з РБ. Дык а што наконт РФ? Наконт РФ похуй, блядь, можаш данаціць мне паебаць. Яны ведаюць, хто ты, хто яны. У Маргінеза згарэла з маёра КДБ, які вырашыў падтрымаць нашага змагарёнка. Блядь, рэаліты, ідзі нахуй. Ідзі нахуй, блядь. Смакчы хуй, блядь, і рэаліты. Ідзі нахуй, блядь. Ідзі ў пізду.
На Сергея Бульбу. Что посадить так? Мой канал экстремистский, блядь. І заўсёды ім быў, таму што статус экстрэмісцкага ў Беларусі ніхуя не азначае, дакладней адсутнасць такога статусу. Цябе могуць накуканіць за ўсё, што заўгодна. Ты жывеш у Паўночнай Карэі, еўрапейскай Паўночнай Карэі. Змірыся з гэтай думкай і або жыві адпаведна з такой рэчаіснасцю, або з'язджай нахуй з РБ, і тады данаць мне. З РБ мне не данаць, і не глядзі мяне з РБ. Для цябе гэта небяспечна. За такія словы не будзем танаціць, дык я не ў Беларусі жыву. Мне похуй, блядь, я не табе адказваю. З РФ мне данацілі. Неаднаразова прычым. У РФ няма ніякіх рэпрэсій масавых палітычных. А ў Беларусі ёсць. У Расіі няма масавых палітычных рэпрэсіяў. Я гэта паўтару яшчэ раз, калі хтосьці не пачуў. Або падумаў, што я агаварыўся. У Расійскай Федэрацыі няма масавых палітычных рэпрэсіяў, а ў РБ ёсць. І што садзілі? Што садзілі? Каго? Беларусаў, блядь, пастаянна содзіць нахуй. Восенню, здаецца, папярэдняга году, у 25-м, памёр, блядь, у турме чалавек, якога пасадзілі за каментар у соцсетках. Перыядычна содзяць у турму людзей, якія накіроўваюць свае грошы на якія-небудзь байсолы, байхелпы, карацей, на розныя вось гэтыя дабрачынныя ініцыятывы. Іхнія пераводы банкавыя адсочваюць, і потым гэтых людзей куканяць, проста загуглі, блядь. Загуглі, колькі людзей сядзіць за такія данаты. Няўжо у вас настолькі кароткая памяць ва ўсіх? Мар'їнеса, в якому віці ти почав вчити польську і скільки вчив? Мені цікаво, чи для білорусів польська легше дається, ніж українцям. Я почав вивчати її, мені було колькі? Гэта 22-й год. Мені було амаль 21. Калі я пачаў. Можна сказаць 21. Я прыехаў і некалькі дзён пасля адзначыў свой дзень народзінаў. І мне было 21 год. Я пачаў, за год вывучыў, нават менш. Таму што я здаў экзамен на мову пазней, чым паступіў у егелонку. Ну і вось і так. І потым ужо, пакуль навучаўся, падвышаў свой узровень паступова польскай мовы. Калі казаць пра падабенства, ну, мне здаецца, ёсць рэчы, якія падобныя больш да беларускай мовы, ёсць рэчы, якія падобныя больш да украінскай. Хаця ніводная з нашых моваў не з'яўляецца узаемазразумелай з польскай. То бок, палякі не разумеюць нашыя мовы, нягледзячы на велізарную колькасць запазычанняў. І мы, беларусы і украінцы, не разумеем польскую мову, калі мы яе не вывучаем, нягледзячы на тое, што ў нас сапраўды шмат паланізмаў. Што мне падаецца падобным у беларускай мове на польскую, гэта дзеканне і цеканне. Таму што, вось, напрыклад, слова дзень, што ў беларускай мове, што ў польскай, вымаўляецца амаль аднолькава. Там дзень па-польску і дзень па-беларуску. І пішацца так жа, калі мы пераходзім на лацінку. Гэта з аднаго боку. Там па-ўкраінску гэта дзень.
без усялякіх там дз, дж у нас шмат у мове. У польскай не так шмат, але таксама хапае. То бок у нас там дождь гэта дождж, па-польску гэта дэшч, але ў польскай таксама сустракаюцца дж у вялікай колькасці. Якое б слово тут прыгадаць? Джджовница. Я, правда, забыл, что такое джджовница. Что такое джджовница? Это, по-моему, гэты кольчаты чарвяк. Правильно? Зараз проверим. Так, гэта кольчаты... По-беларуску написано «Вялікі чырвоны выпаўзак». Гэта мне падабаецца гэтая назва. Ну, гэта не падобна на нашу назву, але так ці іначай. У іх шмат дж, у нас шмат дж і дз. Што падобнае ва ўкраінскай мове на польскую, гэта оканні. Таму што у беларускай мове любая о на пісьме выключна пад націскам. Ну і ў гаворцы таксама. То бок мы кажам, напрыклад, самолет. Ну там ё, але на пісьме, калі б мы пісалі на лацінцы по-беларуску, там было б о. Самолет. Л, о. Таму што мяккая Л, потым о, гэта як лё. Літара ё перадаецца. Самолет. По-польску самолет. По-украінску як будзе? Літак, мабыць. Ці ёсць таксама слова самолёт по-украінску? Карацей кажучы, ва ўкраінскай мове, як і ў польскай, ёсць шмат оканняў, то бок о, якія не выступаюць пад націскам. Як і ў расійскай мове, дарэчы. Нягледзячы на тое, што ў іх на пісьме шмат о можа быць у адным слове. Усе о, на якія не падае націск, вымаўляюцца як а. У нас тое ж самае, толькі ў нас нават на пісьме. Гэта о, дарэчы, малако. Добры прыклад. По-украінску будзе молоко, па-беларуску малако, па-польску, ну па-польску там па-іншаму млеко. Але зноў ж такі, млеко у гэтым слове націск падае на мле, а не на ко. Таму ко ты не скажаш млека. Гэта неправільна. Правільна сказаць млеко. Вылучыць гэтае о, якое не знаходзіцца пад націскам. У нашай мове такога няма. Таму прыходзіцца прывучаць сябе, беларуса, які яшчэ і карыстаецца расейскай мовай, а там у расейскай мове о на пісьме не чытаецца ніхуя як о. Прыходзіцца прывучаць сябе да окання. Гэта цяжэй. Таму ёсць такія перавагі у беларускай мове і ва ўкраінскай, але я б не сказаў, што якая-небудзь з гэтых моваў у большай ступені спаленізаваная. Хуй ведае. Я украінскую, мабыць, не настолькі добра ведаю, каб параўнаць адэкватна. Але з майго досведу не сказаў бы, што паланізмаў больш у вас або ў нас. Так. Ды не тых, хто з РФ. Што ты, хто... ну тыя, што з РФ не данацілі, іх пакуль што не пасадзілі. То бок эмпірычна можна сцвердзіць, што гэта бяспечна. Хаця я б таксама не стаў. Дык я не ў РБ жыву, я жыву ў Крыві, а існаванне РБ я не вызнаю. Гэта акупацыйны менскі рэжым, які зняволіў крывіцкую нацыю, але аднойчы мы з нашымі братамі з Вайшнорыі і Дрыгові зрынем дыктатуру мен. Спадару Вадзім Сідораў, залагіньцеся, калі ласка. Беларусь турма народаў у польскай дзень. Дзень, так. У нас дзень. То бок у іх мяккая з
гучыць як з. У нас як з. Хаця зноў ж такі існуюць пэўныя моўныя асаблівасці ў розных закутках Польшчы, і некаторыя палякі, якія нарадзіліся ў Польшчы і нават не паходзяць там з Падляшша якога-небудзь, у іх таксама сустракаецца манера казаць не дзень, а дзень, не чень, а цень, не чепло, а тепло, а некаторыя нават могуць сказаць цепло, хаця цепло гэта хутчэй ужо менавіта Падляшша, там Віленшчына, такая гаворка пілсудскага, якая, дарэчы, была характэрная для значна большай колькасці палякаў яшчэ ў 20 стагоддзі. Вось, дарэчы, было б цікава пачытаць, з чым гэта звязана, таму што калі глядзець старыя польскія фільмы яшчэ часоў Польскай Народнай Рэспублікі, то бок Польшчы ў другой палове 20 стагоддзя, там усе проста наперабой кажуць гэтае цвёрдае «л», а ў сучаснай мове польскай вы «л» не пачуеце, і палякам у прынцыпе вымавіць гэты гук складана «л». Яны кажуць «в», а «в» хутчэй падобна на нашу унескладовую або украінскую «в». Беларусь, турма апошняга натурала, чарвяк. Так, я узгадаў ужо сам. Дождж чытаецца як дождж. Залежыць. Ну окей, допустим, сапраўды чытаецца як дождж. Просто калі ты вымаўляеш гэта, ты не звяртаеш увагу, што яно так вымаўляецца. Окей, якія у нас ёсць дж, шмат дж, якія-небудзь. Якое слово такое тыповае беларускае ёсць з ужыццём дж? Нешта ў галаву не прыходзіць нічога. Дождж прыйшоў, але мяне абассалі, сказалі, што гэта так не вымаўляецца. Не ведаю, накідайце, мабыць, якіх-небудзь варыкаў у чаце. Я нешта туплю. Маргінез не прыймае з шавіністычных прычынаў грошы з Афрыкі і Беларусі. Не, з Афрыкі я гатовы прымаць абсалютна свабодна. Дасылайце. Але так, яны не вымаўляюцца як а па-беларуску, малако па-расейску. Млако? Што, блядь? Беларусаў лёгка пазнаць, бо яны не глытаюць галосныя. Я ніколі не чуў, каб расейцы казалі млако. Малако. Вось тое, што сапраўды нас адрознівае з расейцамі, гэта яканне. То бок беларусы кажуць язык, а расейцы кажуць язык. У іх я ператворваецца ў і. Язык. А мы кажам язык. Ну, калі не змаскалены. Таму што калі я буду размаўляць па-расейску, я, магчыма, таксама у пэўны момант пачну аўтаматычна казаць язык. Таму што так прывычней. Таму што я расейскай мовы больш чуў праз інтэрнэт ад карыстальнікаў расейскай менавіта з Расіі, чым у рэальным жыцці. Таму што я чалавек інтэрнэтны. Ось, але калі я кажу па-беларуску, то я скажу язык. Гэта проста крысовыя, якія перасялілі па вайне, асабліва на землях адзысканых. Магчыма. Элакторскія яны пачалі вымаўляць нядаўна. Ну, вось я і не магу патлумачыць, чаму менавіта яны пачалі так вымаўляць гэты гук. Джала нараджае. Вось, раджу.
Дажджы. Вось, дажджы, дарэчы, так, правильно. Віджу. Ну, віджу. Хутчэй бачу. Ну ладно. Хаджу. Так. Ты блытаешь яканне з іканнем. Я, блядь, пизду твоей мамки пераблытаў ейным анусам. Не выёбвайся. Малако яны кажуць, але вельмі рэдка. Не, малако, гэта хутчэй маскоўскі акцэнт. Молоко. А так-то гэта не для ўсіх расейцаў характэрна. Прынамсі, мне так здаецца. Нахуя ты паведамленні свае выдаляеш? Ты выдаліў паведамленне, а потым дадаў прыпіску да яго. Навошта? Поцо. Расійскай мове літаратурнай уласцівае іканне, вымаўленне е, я не пад націскам як і, язык, январь, вісці. А як гэта супярэчыць таму, што я сказаў? А яканне гэта вымаўленне е перад націскам як я. Е перад націскам. Е перад націскам. Типу як деревня? Дзярэўня? Ну, дарэчы, так. Магчыма. У гаворках расейскай мовы бывае яканне. Не існуе ніякіх гаворак расейскай мовы, гэта або украінцы, або беларусы. Яканне гэта вясна. Ну, я думаю, што язык гэта таксама яканне, але я не лінгвіст. Таму мне насраць абсалютна. Так, мо Олега паклікаць на этэр, каб ён распавёў нам пра маскальскую і польскую мовы. Не, сёння без Олега. Сёння давайте без яго. Нам ужо засталося стрыміць хвілінаў 8. І я пайду адпачываць. Або вучыцца, рыхтавацца да экзаменаў. Расей скажа весна. Ну так. Увогуле мы якаем усюду. Ідзі нахуй, блядь. Знайшліся спецыялісты ў чаце. Я не лінгвіст. Ведаю, што такое мова поточна, блядь. Я назваў гэта яканнем, таму што мне як дылетанту падалося, што гэта называецца яканнем. Мне похуй. Ідзі ў пізду. Давайте відосик пачнем глядзець. Так. Давайте. Бабарыку послухаем. Вось, послухаем. Давайте, вось вы, блядь, вялікія спецыялісты там у чаце. Вось послухаем сапраўднага расейца, як ён будзе размаўляць. У Варшаве завяршыўся маштабны міжнародны кніжны кірмаш, што сабраў на галоўнай спартовай арэне Польшы нацыянальным стадыёне удзельнікаў з 33 краінаў. Для наведнікаў зверы былі адкрытыя да 17 гадзіны, а для беларусаў сённяшняя нядзеля мела асаблівае і без перабольшання гістарычнае значэнне. Ну вось ты пішаш дудка беларуская, але гэта ж ніяканне атрымліваецца, таму што там націск ідзе на рус, а не на ла. Стенд 11/5D, арганізаваны незалежнымі выдавецтвамі пад назву «Вольная Беларусь», ужо стаўся важнай палітычнай і культурнай пляцоўкаю. На днях яго наведала Святлана Ціхановская, якой падарылі кнігу Дароты Міхалюк пра вытокі дзяржаўнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Выданне, што ў канцы... Будзе як бы на што кубак з кавай ставіць.
2025 года з ініцыятывы пракуратуры Горадскага раёну трапіла ў спіс забароненых у Беларусі. Адной з цэнтральных падзеяў дня і ўсяго кірмашу сталася прэзентацыя кнігі Сабіны Брыло «Дзела Віктара Бабаріка». Выданне, што пабачыла свет у новым эмігранцкім выдавецтве «Сведкі», уяўляе сабой дэталю... Светки? А Сергейки? А куды Сергейки падзеліся? Гістарычную рэканструкцыю. Кніга ёсць хронікаў пераследу, што разгортваецца на фоне сістэмнага знішчэння ў Беларусі свабоды слова і права на справядлівы суд. Сюжэт дзень за днём ахоплівае перыяд ад пачатку прэзідэнцкай кампаніі. Так пісаў Багушевіч, бо ён пазначаў і слабое яканне. Вось як ты вымаўляем слова гаем. Ты хацеў напісаць слова геем. Быў я на той выстаўкі і так не зразумеў, да чаго там былі маскальскія кнігі. Не маскальскія, на расійскай мове. Не 2020. А вось навошта там быў вось гэты маскаль? Сапраўды пытанне істотнае. Года да Якое застанецца без адказу, я прачуваю. выбараў, што прайшлі ў студзені 2025. Когда закончился процесс, мы говорили свои речи, потом через какое-то время был приговор, вы знаете, эти 14 лет. Было такое ощущение, что этот разговор не закончен. То есть я не была согласна с тем, что мы эту книгу там отложили, страницу перевернули. Так, як лічынуса. Обжаловали что-то юридическое. Казалось, что юридический спор, он продолжается. И если кто-то не был в него погружен, хотелось, чтобы общественность Нет, то идите нахуй. это узнал. Аўтарка грунтавала сваю працу на адкрытых крыніцах, інтэрв'ю, архівах праваабаронцаў і унікальных дакументаў ад адвакатаў. Работа над беларускім перакладам ужо вядзецца. Чакаецца, што ён выйдзе сёлета ў верасні, а папярэднюю замову беларускамоўнай версіі можна аформіць. Мне там вось літаральна кнігі Дастаеўскага былі. Дык Дастаеўскі гэта таксама стары ліцвін. Сорамна не ведаць рэалітэ. Дастаеўскія паходзяць з літоўскага шляхецкага роду. Я лічу Дастаеўскага беларусам. Як жа вось чалавеку не лянот напісаць цэлыя артыкулы, лінгвістычныя ў мяне ў чаце? Як быццам я буду гэта чытаць. Давайте дзеля яго паставім рэакцыі на стрым. Вось хто яшчэ падабайку не паставіў, ставім і рэакцыі. Давайте хуярым вось гэтыя. Вось, напрыклад, такія. Просто давайте заспамім. Спецыяльна для яго. Праз платформу allegro.pl. Руслан Ігнатович, Александр Баразенко, Варшава, Польша, Белсад. Ну і, уласна, герой гэтай кнігі, палітык, былы палітвязень Віктар Бабрэйка ў нашай студыі ўпершыню. Вітаем, спадар Віктар, дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру, рады вас вітаць на Белсаце. Вітаю я вас і вітаю ваших гледачоў. Спадар Віктар, вы напісалі, што гісторыя з'яўлення гэтай кнігі яшчэ адна радасць ад таго, што вы не мелі рацыі. Што вы мелі на ўвазе? Ну, на самом деле, я ощущаю себя чуть-чуть самозванцем, потому что к этой книге, кроме названия, я не имею никакого отношения. Потому что я, блядь, до этой краины, кроме пашпорту, не маю никакого дочинения. То есть, когда-то мои адвокаты сказали, что они собираются это сделать, но за 6 лет, пока меня не было, я вообще был уверен, что эта история... Там, бесконечно долгих 6 лет. Забылась. И поэтому ее появление – это на самом деле огромный труд и в первую очередь заслуга моих защитников. Вот, и, безусловно, Сабіна Брыло, которая автор этой книги. То бок вы беспасярэдні нейкі ўдзел у напісанні гэтай кнігі так не бралі, можна сказаць? Не просто не принимал участие, я оказался перед фактом и... Ну там півас, до речі, рекламують. Поглядите. Принимал участие я... Реклама под аудиторию, короче. Я оказался перед фактом, и даже мои попытки
чуть-чуть подкорректировать в сторону уточнения, они ничем не завершились, потому что сказали, что эта книга опирается исключительно на факты, исключительно на заявления, сделанные в 2020 году и после, и поэтому корректировки не подлежат. Вось як цікава. Зрэшты, кніга мае выйсці і па-беларуску неўзабаве, а вы асабіста не так даўно пачалі таксама, прынамсі, адказваць на пытанні вашых гледачоў на стрымах па-беларуску, каментавалі Белсату, у тым ліку па-беларуску. Вы калісьці казалі, што, ў прынцыпе, ваша родная мова беларуская, але вы размаўляеце па-руску, ці вам хтосьці дапамагае цяпер вярнуцца вось да беларускай мовы? Не, я заўсёды казаў, Путин. что родная мова моя беларуская, але, на жаль, я не шмат яе ўжываю ў власным жыцці. Ось, і таму ніхто мне А ў чужым жыцці? не дапамагае, і я, калі, можа, пытанне не патрабуюць нейкага красамоўнага адказа, то я ўжываю родную мову. А калі трэба нешта данесці і нешта сказаць важнае, і каб зразумела было ўсё і для мяне, і для тых, хто будзе мяне слухаць, то я ўжываю, на жаль, рускую мову. Так, вялікую, магущую. Вось Давайте на гэтым моманце мы прыпынем прагляд. 4:46. Давайте я сабе запишу. Так. Чатыры 46. 4:46 і до 20 хвилины. Блять. Вось. Даглядзім у наступны раз, калі будзем глядзець відосікі. Так. Крый Божа, нас таких лідараў, яго, канешне, шкада, што пакутваў, але ён не наш. Не крывіцкі ў сэнсе. Шкада, што ён не дапакутваў. Родная мова моя западна-руская. Асуджаю. Навальны ўсё ж таки пасля смерці не зрабіўся мацней, чым будь калі дагэтуль, таму як бы я супраць таких практык, таких полісіс, таких шляхоў да перамогі. Так, моя родная мова руская, мова скарыная. Моя родная мова польская, самая славянская і мілагучная. З гэтым пасылам я сёння пакідаю вас, шаноўнае спадарства або панства, каму як больш падабаецца. 18 чалавек на стрыме. Хто яшчэ не паставіў падабайку, стаўце. Хто яшчэ не заданаціў, данатце. Дзякую усім, хто сёння пісаў у чаце. Дзякуй усім, хто проста глядзеў, хто будзе глядзець у запісе. Нагадваю пра падпіску на YouTube канал, на Twitch канал, на Kik, на Telegram канал. Нагадваю, што ў нас ёсць Discord сервак, дзе мы перыядычна стэлефаноўваемся у войсах. Нагадваю пра існаванне маёй інсты, майго твітару. Нагадваю пра існаванне платнага тэлеграм-каналу, доступ да якога вы можаце атрымаць праз падпіску на Патрыёне. Таму пра Патрыён таксама вам нагадваю. Там ёсць розныя іншыя цікавыя бонусы. Загляньце, пачытайце. Спасылкі ўсе, як водзіцца, у апісанні. Вось што хацеў яшчэ ўзгадаць. Хацелася б асобную падзяку выразіць маім донарам на ўзроўні Neuromonarch. Дзе гэта спісачак нашых цудоўных людзей, якія падпісаныя на Патрыёне на ўзроўні Neuromonarch.
і якім я удзячны, просто на якіх трымаецца моя творчасць, можна сказаць, гэта па-першае Патрик, па-другое Александра і па-трэцяе Дмітрий Наскавец. Вось, дзякую гэтым людзям за падтрымку фінансавую. Вось, дзякую усім, хто сёння з намі быў на эфіры. Пабачымся, думаю, у сераду наступным разам. Вось. Усіх пасалаваў. Так, коли next stream? Думаю, у сераду, калі нічога не зменіцца. Вось, усім да пабачэння, добранач. Добрага вечару, прыемных выходных. Давайте усім. Пакуль.